У Беларусі пачалі знішчаць непажаданыя кнігі. Калі вы думалі, што да фашысцкай нямецчыны рэжыму Лукашэнкі далёка, то памыляліся. Вось яно, светлая будучыня ўжо амаль наступіла. Журналіст радыё «Свабода» Сергей Навумчык звярнуў увагу на судовую справу, па якой жыхара Кобрына асудзілі на 10 сотняў за нібыта экстрэмісцкія кнігі. Увага! Уладзіміра Арлова па гісторыі Беларусі з назвай «Айчынная гісторыя ад Рагнеды да Касцюшкі». У пастанове суда напісана, што першае і другое выданне гэтага падручніка было знішчанае. Спадар Навумчык нагадвае словы нямецкага паэта Генрыха Гейна, які казаў: «Там, дзе паляць кнігі, пазней паляць і людзей». І тут я з Гейнай не пагаджуся, бо рэжым Лукашэнкі спальваць людзей пачаў раней за кнігі. Спачатку ў 90-е эскадронамі смерці, а пасля 2020-го рукамі турэмных адміністрацыяў. Вітаю вас, гэта праграма «Тыдзень» з Ігорам Кулеем. І ў наступныя 95 хвілінаў вашай увазе. Замест працэдуры – латарэя. Атрыманне шэнгенскай візы беларусамі ўсё больш нагадвае гульню ў лато, дзе ўдача важнейшая за ўсё астатняе. 24 мая были вывешены даты Гродно, и тут же слетела верификация, которую мы уже знаем, новая, по фото паспорта и селфи. Люди, естественно, совершеннолетние, не могли записаться, потому что верификация просто не работала. 30-го также был сбой. В Минске были вывешены даты, люди просто не могли забрать даты, потому что не работал сайт. Нельзя было, то есть с ошибками работал сайт. Камітэт дзяржаўнай бяспекі Лукашэнкі помсціць за санкцыі. Санаторый Беларусь у Друскеніках у цэнтры шпіёнскага скандалу. Я сама из Белоруссии, и моя родня вся там. Если я работала в Белоруссии в санатории, поехала к дочери, могли бы тоже сказать, что я шпион. Как это так? І супрацьстаянне тытанаў – Байден ці Трамп. Да першых прэзідэнцкіх дэбатаў засталося 3 тыдні. Амерыканскія выбары на гэтым этапе падобныя да гульні ў пінбол, дзе адбываюцца размаітыя дзіўныя скокі і нечаканасці. І тут мы з вамі спрабуем прадказаць нешта, што паводле сваёй сутнасці непрадказальнае. Сумная статыстыка. Колькасць адмоваў беларусам у атрыманні шэнгенскіх візаў вырасла ўдвая ў параўнанні з папярэднім годам. Польшча ўсё часцей адмаўляе нашым суграмадзянам у працоўных візах, а таксама нядаўна ўзняла консульскі збор за паўторны разгляд візавых дакументаў да 135 еўра. Калі на пачатку года ў візавых цэнтрах стаялі велізарныя чэргі, то цяпер усяго пара асобаў. Можна было падумаць, што ахвочых атрымаць візы стала меней, але гэта не так, кажуць нашыя крыніцы. Жадаючых так шмат, што нават платныя дапамагатары ўжо не ў стане дапамагчы. Чаму так склалася і як надоўга, высвятляла Юлія Цяльпук. Калі вам адмовілі ў атрыманні польскай візы катэгорыі Д, за другую спробу давядзецца заплаціць 135 еўраў супраць ранейшых 80. Гэта на 60% даражэй, пры тым, што працэдура атрымання гэтай візы не спрасцілася ні на адсотак. Памер збору для грамадзянаў Беларусі, якія афармляюць нацыянальную візу на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, застаецца на ранейшым узроўні – 35 еўра. Змяняецца толькі аплата за паўторны разгляд заявы на нацыянальную візу, аплата за разгляд заявы на атрыманне шэнгенскай візы тып С, а таксама прыём і разгляд заявы аб паўторным разглядзе заявы на атрыманне шэнгенскай візы застаецца нязменная. Цана значэння мае, але не яна змушае некаторых беларусаў адмовіцца ад паездкі за мяжу. Галоўная праблема – запісацца на падачу пакету дакументаў. Наша ананімная суразмоўца ўжо паўгода спрабуе атрымаць візу, каб вярнуцца на сваё працоўнае месца ў Варшаве. Планировала, что получение новой визы займет месяц, полтора. После того, как отменили мою программу для этих специалистов, я решила подать на рабочую визу. И вот процесс записи занял у меня больше 3 месяцев. Я таки не смогла записаться. У гэтыя паўгода шмат мянялася. Скараціўся да мінімуму штат консулаў і паступова колькасць выдаваных імі візаў.
Прыпынілі праграму Poland Business Harbor, пакуль ідзе следства ў справе візавага скандалу ўнутры Польшчы. Цэнтры ўвялі верыфікацыю асобы паводле пашпарту і селфі, што мусіла адсеяць пасярэднікаў у рэгістрацыі слотаў. Шэнген пастанавілі выдаваць толькі запрошаным з Польшчы асобам, праўда, напярэдадні ўзнавілі прапанову для турыстаў. Консульствы прымаюць дакументы гатовымі пакетамі ад філіяў візавага цэнтру. На сайт апошняга адныя нараканні. Когда я звонила в визовый центр и говорила, что их сайт не работает, невозможно записаться самостоятельно, мне советовали сменить IP-адрес, попробовать с Wi-Fi, попробовать с другого компьютера. В общем, прилагать все возможные усилия, больше они ничем помочь не могут. Складаней за ўсё злавіць вольнае месца праз старонку візавага цэнтру VFS Global. Калі ўдалося, заяўнік праходзіць ідэнтыфікацыю праз міжбанкаўскую сістэму ADARIP, у выніку якой атрымлівае код, дзейны цягам гадзіны. З ім рэгіструецца ў візавым цэнтры, праходзіць онлайн-верыфікацыю, фотапашпарту плюс твар у рэальным часе, пацвярджае запіс і атрымлівае электронны ліст з датаю і часам падачы дакументаў. На справе сістэма блакуе заяўнікаў на кожным этапе. Напрыклад, паведамлення «Адбылася памылка, паспрабуйце праз некаторы час» і так цэлы месяц. Ці ў гэты момант верыфікацыя фота немагчымая, звярніцеся ў кол-цэнтр. Пры тэлефанаванні туды стабільная цішыня ў адказ. 24 мая были вывешены даты Гродно, и тут же слетела верификация, которую мы уже знаем, новая, по фото, паспорта и селфи. Люди, естественно, совершеннолетние, не могли записаться, потому что верификация просто не работала. 30-го также был сбой. В Минске были вывешены даты, люди просто не могли забрать даты, потому что не работал сайт. Нельзя было, то есть с ошибками работал сайт. Настасья – візавы агент. Яшчэ год таму ейнымі кліентамі былі асобы, якія проста не хочуць рэгістравацца самі. Цяпер дапамогі шукаюць таксама тыя, хто адчаяўся спрабаваць. У сярэднім на рынку кошт рэгістрацыі на нацыянальную візу 250-400 рублёў. За Шэнген аддасце 600 рублёў, а калі запісваецеся упершыню, даплаціце яшчэ 200. У некаторых агенцтвах цэны вышэйшыя ў разы. Уключаюць запаўненне анкеты і запрашэнне польскага боку. Але ў новай сітуацыі удача патрэбная і дапамагатарам, якім даводзіцца абыходзіць двухэтапавую верыфікацыю і за секунды змагацца за слоты на падачу, якіх значна менш, чымся ахвочых атрымаць візу. Как с этим бороться? Сейчас, например, то, что я вижу, есть крупные телеграм-чаты «Ловля дат», которая одна из них, где там 11 тысяч человек, и призывают к тому, чтобы люди писали в консульство, писали в МИД о том, что вы усложнили нам жизнь, потому что техническая часть не налажена. Либо уберите это, либо как-то поспособствуйте тому, чтобы сайт работал корректно. Датычныя візавай палітыкі міністэрства і ведомствы пра сітуацыю ведаюць. Адкліканы з Беларусі амбасадара Польшчы, а цяпер прадстаўнік МЗС у супрацы з беларускімі дэмакратычнымі сіламі Артур Міхальскі просіць цярплівасці. Я разумею, że mogą rodzić się... Я разумею, што ў індывідуальных выпадках могуць існаваць пэўныя расчараванні, бо візавая палітыка і ўся працэдура выдачы візаў вельмі складаная. Ёсць шэнгенскія правілы. Уплывае так званы візавы скандал, з якім маем справу ў Польшчы. Яго сутнасць не датычыць Беларусі, але ў некаторай ступені ўзмацненне жорсткасці пэўных працэдураў уплывае таксама і на беларусаў. Трэба шмат цярплівасці і шмат працы. Палякі ставяцца да беларусаў вельмі прыязна. Візавы скандал у Польшчы разгарэўся летась у верасні, калі спецслужбы выявілі сотні, а потым і тысячы выпадкаў незаконнай выдачы візаў мігрантам з краінаў Азіі і Афрыкі. Атрымлівалі візы на працу і навучанне ў Польшчы, а мігравалі ў іншыя краіны шэнгенскай зоны. Сярод падазраваных у стварэнні карупцыйнай схемы былы намеснік міністра замежных справаў Польшчы, некалькі консулаў ды іншых службоўцаў. Сярод дапытаных сведкаў былы прэм'ер-міністр Матeusz Morawiecki. Nie, czy pan rozmawiał? Nie przypominam sobie takich Ale rozmowa miała miejsce kilka dni temu. Nie przypominam sobie takich rozmów. Пакуль ідзе следства, консульскія аддзелы краіны працуюць вельмі асцярожна і марудна. Падчас нашай сустрэчы ў Міністэрстве замежных спраў Польшчы з дырэктарам консульскага дэпартамента мы атрымалі інфармацыю, што адбываецца таксама праверка на ўзроўні вышэйшай кантрольнай палаты Польшчы. Менавіта па выніках гэтай праверкі будуць дадзены рэкамендацыі, які будуць датычны і праграмы Polish Business Harbor, якая
менавіта давала больш магчымасцяў атрымаць візы беларускім бізнесменам. У МЗС прынялі прапановы з боку беларускага бізнесу з тым, каб улічыць іх пры пераглядзе праграмы. Але калі Польскі ўрад, Міністэрства замежных спраў плануюць ініцыяваць змены ў візавае заканадаўства Польшы. І гэтыя змены будуць апублікаваны, і ў нас, як у прадстаўнікоў беларускай грамадскасці, будзе таксама магчымасць уносіць свае прапановы, папраўкі і рэкамендацыі. Нам вельмі важна зараз фактычна згрупаваць гэтыя прапановы і рэкамендацыі і перадаць польскаму боку дзеля таго, каб яны былі ўлічаны. Кааліцыя Паўла Латушкі і Руху за свабоду ў каардынацыйнай радзе прасунула праект, згодна з якім трэба ўзмацніць узаемадзеянне дэмакратычных сілаў з урадамі Польшы, Літвы і Латвіі, каб спрасціць для беларусаў атрыманне візаў і пераход мяжы. Юлія Цяльпук, Белсат. Санаторый Беларусь у літоўскіх друскеніках у цэнтры шпіёнскага скандалу. Пачаткова здароўніца патрапіла пад еўрапейскія санкцыі, бо ўваходзіла ў структуру кіравання справамі Лукашэнкі. Санаторый судзіўся, але прайграў усе справы. Каб вывесці бізнес з-пад удару, дыктатар быў вымушаны перапісаць яго на іншае дзяржаўнае ўпраўленне. Супадзенне ці не, але пасля гэтага ў Беларусі затрымалі ўжо 2 былых супрацоўнікаў санаторыю па падазрэнні ў шпіянажы. Нашыя карэспандэнты выправіліся на месца і даведаліся, чым зараз жыве прафілакторый і хто ў ім адпачывае. Гэта дзіцячы корпус санаторыю Беларусь у літоўскім горадзе Друскінінкай. Раней сюды прыязджалі на адпачынак беларускія дзеці. Але цяпер літоўскае міністэрства замежных справаў спыніла выдачу візаў і корпус пусты. Трапіць у санаторый можна паводле шэнгенскай візы, выдадзенай іншай краінай. А гэта значыць, што беларусаў у Друскінінкаю не будзе. Ці амаль не будзе. З праблемамі беларускі санаторый сутыкнуўся ў 2020 годзе, калі пачаўся каранцін. Затым новы ўдар. Замарожванне рахункаў установы ў межах санкцыяў Еўрапейскага звязу. У той час санаторый належаў кіраўніцтву справамі Лукашэнкі. Неўзабаве яго перадалі іншаму ведамству – Рэспубліканскаму цэнтру аздараўлення і санаторна-курортнае лячэнне насельніцтва. Рахункі замарозілі. Санаторый спрабаваў адсудзіць кампенсацыі за каранцін і санкцыі, але прайграў усе судовыя справы. У выніку штат скарацілі напалову. Калі раней тут працавалі амаль 400 чалавек, то цяпер толькі 190. Падавалася б, прыбытак мусіць зніжацца, але паводле статыстыкі апошнія гады ён вырас амаль у 6 разоў. Рэч не толькі ў скарачэнні персаналу, але і ў тым, што адпачываць сюды едуць з краінаў Балтыі, Ізраілю, Польшы, Нямецчыны, ЗША. Гэтак Стасіс прыехаў з літоўскай Клайпеды. Ён памятае гэты санаторый яшчэ савецкага часу. Толькі цяпер працэдураў болей. 5 процедур. И 6-я еще бассейн и бани там все. Мне очень нравится. У санаторыі каментароў не даюць. У неафіцыйнай размове ўдалося даведацца, што сёлетні сезон не горш за леташні. Нумары зарэзерваваныя да канца жніўня. Гэткі стан рэчаў пацвярджаюць и у Беларуси. Что касается санатория Друскининкай, то он также работает с положительным экономическим результатом, принимает граждан Евросоюза. Аднак прыбытак не дапамагае развязаць сітуацыі. Тэрыторыя санаторыю належыць Літве, а будынак – Беларусі. 3 гады таму Літва разглядала магчымасць забраць будынак сабе. Беларускі бок не ўхваліў гэткага намеру. Ужо праз год у Беларусі затрымалі Андрэя Кобеля, былога галоўнага доктара санаторыю. Яго вінавацілі ў шпіянажы на карысць Літвы. Суд праходзіў у закрытым рэжыме, і вырак дасюль невядомы. Летась затрымалі яшчэ адну працаўніцу санаторыю – Элену Раманаўскене. Неўзабаве ў Менску распачнецца судовы працэс. У віну жанчыне ставіць агентурную дзейнасць. Нам удалося даведацца, што Элене прыблізна 60 гадоў. У беларускім санаторыі яна працавала апошнія 15 гадоў. Паўгода таму паехала ў Беларусь наведаць сваякоў і прапала. У Друскининкай мы сустрэлі Ніну Альхімовіч. Шмат гадоў яна працавала разам з Эленаю. Я сама из Белоруссии, и моя родня вся там. Если я работала в Беларуси в санатории и поехала бы к дочери, могли бы тоже сказать, что я шпион. Как это так?
Сітуацыю з затрыманнем нам пракаментавалі ў літоўскім дэпартаменце дзяржаўнай бяспекі. Абвінавачванні, выстаўленыя Элене Раманаўскіене, не адпавядаюць рэчаіснасці. Адное з апірышчаў рэжыму Беларусі КДБ выставіла абсурднае абвінавачванне, нібыта яна, жывучы ў Літве, нанесла шкоду нацыянальнай бяспецы Беларусі. Раманаўскіене не вяла ніякай дзейнасці, якая нейкім чынам магла б нашкодзіць Беларусі, таму гэтыя абвінавачванні беспадстаўныя інсінуацыі. Зрэшты, літоўскі бок таксама робіць пэўныя захады. Летась у снежні дырэктара санаторыю «Беларусь» Іллю Эпіфанава пазбавілі віду на жыхарства і не пускаюць на тэрыторыю Літвы. Афіцыйная прычына – пагроза літоўскай нацыянальнай бяспецы. Але працаўнікі санаторыю намагаюцца развесці палітычныя пытанні і адпачынак. Гэткага ж меркавання турысты і жыхары Друскімінкаю. У всех должно быть место, как говорится, подсоться. Кто хочет, тот приходит, тот отдыхает, тот приезжает. Мы думаем так. Дружить, надо дружить. Народами. Staramy się odpoczywać trochę od polityki. Намагаемся адпачыць ад палітыкі і ад нашай польскай, і тым болей ад міжнароднай. Трэба ўзяць невялікі перапынак і парадаваць дзяцей. Дрэнна, вельмі дрэнна, што стала меней беларусаў. Турызм – выдатная рэч, але палітычная сітуацыя дрэнная. Патрэбен мір, і я спадзяюся, сітуацыя палепшыцца. Хочется отпочивать, а вось политики не хочется. Тут треба серьезно думать, а я сегодня не настроенная. Каждый обычный белорус, как каждый обычный человек, он против конфликтов, против войны. Но я не имею ничего против людям. І пакуль Літва з Беларусю высвятляюць, хто за кім сочыць, санаторый «Беларусь» працягвае сваю працу, а людзі адпачываць. Еўген Цітоў, Здзіслаў Вайцяхоўскі, Смарыля Дакуцька, Белсад. На гэтым тыдні на беларуска-польскім памежжы разгарэўся чарговы крызіс. Акрамя новых рэкордаў па колькасці нелегальных спробаў трапіць у еўразвяз, фіксаваліся ўзброеныя атакі на польскіх памежнікаў. Ян Федарович сачыў за развіццём падзеяў. 31 траўня мяжа Польшчы і Беларусі. Арганізаваная група нелегальных мігрантаў прарываецца з боку Беларусі. 28 траўня на іншым адцінку польска-беларускай мяжы падчас спробы трапіць у еўразвяз мігрант цяжка параніў польскага жаўнера. Меркавана ножом, прымацаваным да палкі. Пакуль іншы памежнік аказваў медычную дапамогу параненаму, з-за плоту ў іх ляцелі палкі. Гэта сітуацыя, што ўскладняецца з кожным днём, даходзіць да бандыцкіх нападаў на нашых вайскоўцаў і памежнікаў. Гэта арганізаваная акцыя службы ў Беларусі з выкарыстаннем людзей, якія здзяйсняюць напады на прадстаўнікоў нашых службаў. Пасля інцыдэнту ў памежную зону тэрмінова прыехаў прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск. Гэта ўжо другі ягоны візіт на польска-беларускую мяжу за травень. Упершы на пачатку месяца ён паабяцаў пабудову фартыфікацыйных умацаванняў. Цяпер жа Туск звярнуўся да тых палякаў, якія не бачаць у падзеях на мяжы праяваў гібрыднай вайны. Труднейшая служба, якую в ogóle можна сабе dzisiaj wyobrazić. Гэта самая цяжкая служба, якую толькі можна ўявіць сёння. Служба жаўнераў, памежнікаў, паліцэйскіх, якія з аднаго боку мусяць і робяць гэта паслядоўна, максімальна выяўляюць людскасць і спагаду, а з другога штодня зазнаюць атакі. І часам гэта выглядае так, як мы бачылі апошнія некалькі гадзінаў. Таму хацелася б, каб усе нарэшце расплюшчылі вочы і ўбачылі, што тут пастаўлена на кон. Колькасць нападаў і спробаў незаконнага пераходу беларуска-польскую мяжы імкліва ўзрасла ўвесну. На пачатку года іх колькасць вагалася ад некалькі дзясяткаў да сотняў на месяц. Цяпер лік ідзе на тысячы. Рэкордным стаўся травень. В Польше началась на самом деле очень серьезная борьба с внутренней агентурой, можно сказать, и российской, и белорусской. Напряжение на границе – это ответ Лукашенко и Путина на эту ситуацию. У 2022 годзе ў адказ на інспіраваны рэжымамі Пуціна і Лукашэнкі мігранцкі крызіс Варшава ўсталявала на частцы мяжы плот вышынёй 5,5 метраў. Такіх умацаванняў на мяжы, напрыклад, Латвіі і Беларусі, няма. Тым не менш, мігранты апошнім часам няспынна здзяйсняюць свае атакі менавіта ў польскім кірунку. На ўсходняй мяжы мы сутыкаемся з арганізаванай атакай супраць еўрапейскага звязу. 90% людзей, якія спрабуюць перайсці польска-беларускую мяжу, маюць у пашпартах расійскія візы. Гэтых людзей агітавалі ў розных краінах Афрыкі і Блізкага ўсходу, перавезлі ў Маскву, адкуль іх затым даставілі ў Беларусь і накіравалі да мяжы з еўрапейскім звязам.
Польша гэта самая уплывовая держава на ўсходнім флангу НАТО. Это самая великая і багатая держава ва ўсходняй частцы еўрапейскага звязу, якая в значнай меры вызначае палітыку як сваю, так і суседзяў у дачыненні да Беларусі і Расіі. Напрыклад, возьмем той факт, што Польша адна з некалькіх дзяржаў лідараў па колькасці дапамогі ваеннай Украіне. З захадамі па супрацьдзеянню гэткім акцыям разглядаюць павелічэнне колькасці вайскоўцаў на мяжы, а да таго ж аднаўленне буфернай зоны. Праўда, што не ўздоўж усёй мяжы, а толькі ў гайнаўскім і беластоцкім паветах. Польскі бок увёў яе ў 2021 годзе на пачатку міграцыйнага крызісу. Праз год пасля пабудовы плоту ад буфернай зоны адмовіліся. Dzisiaj rekomendowali nam ci, którzy tutaj z wami na co dzień. Тыя, хто тут з вами кожны дзень служаць, вашыя камандзіры рэкамендавалі нам хутка аднавіць буферную зону каля 200 метраў ад мяжы, дзе гэта неабходна для эфектыўнай працы нашых службаў. Між тым, усяго тыдзень таму Дональд Туск казаў пра магчымасць адкрыцця памежнага пункту пропуску ў Баброўніках. З беларускага боку гэта Бераставіца. Польшча прыпыніла функцыянаванне гэтага прапускнога пункту летась. Афіцыйна з меркаванняў нацыянальнай бяспекі, неафіцыйна як адказ за прысуд журналісту, актывісту Саюзу палякаў Беларусі Анджыю Пачобуту, якога рэжым Лукашэнкі асудзіў на 8 гадоў зняволення ў калоніі строгага рэжиму. Пока эта ситуация не успокоится, а как бы шансов на это, чтобы она успокоилась в ближайшее время, очень мало. Они не будут открывать этого погранпункта. Наверное, может быть, там будет такая ситуация, что перенесут это на какое-то время, неопределенное время. Это тоже возможно. Просто цяпер на мяжы паміж Беларусю і Польшчай працуюць два памежныя пункты пропуску. Гэта пасажырскі Берасце-Тэрэсполь і грузавы Казловічы-Кукурыкі. Ян Федарович, Белсат. Резонансную гісторыю апублікаваў беларускі расследавальніцкі цэнтр. Паводле інфармацыі журналістаў БРЦ, літоўскае прадпрыемства, якому беларускія дэмакратычныя сілы меркавалі даручыць друк пашпартоў Новай Беларусі, мела сувязі з набліжаным да Александра Лукашэнкі бізнесоўцам Віктарам Шаўцовым. Ёсць у гісторыі падазрэнні ў супрацы з рэжымам і ў бок іншых беларусаў. Амбітны праект беларускіх дэмакратычных сілаў у выгнанні «Пашпарт Новай Беларусі» выклікае занепакоенасць. Журналісты беларускага расследавальніцкага цэнтру у супрацы з літоўскім выданнем 15 минут ЛТ і кіберпартызанамі выявілі, што да распрацоўвання дакументу запрасілі кампанію, звязаную з гаманцом Лукашэнкі. Прадпрыемства з беларуска-літоўскімі каранямі GP Галаграфік, большай часткай акцыяў якога валодае Віктар Шаўцоў, з моманту заснавання мае наўпростовую сувязь з літоўскай кампаніяй Гарсу Пасауліс, якую абралі падраднікам для вытворчасці пашпарту Новая Беларусі. Наколькі яна павінна была працаваць з асабістымі звесткамі беларусаў, якія бы атрымлівалі гэты пашпарт, на сённяшні дзень невядома, бо паказанні розніца. Будзе неабходная значна большая празрыстасць, у тым ліку у тым, якія захады бяспекі гарантуюць беларусам, якія будуць ім карыстацца, тое, што іхныя звесткі не патрапяць у кепскія рукі. Пакуль з Гарсу Пасауліс не было канчатковага кантракту. Аб'яднаны пераходны кабінет толькі падпісаў мемарандум наконт супрацы. Спецыялісты кампаніі распрацавалі дызайн дакументу, які мае замяніць для беларусаў у замежжы пашпарт. Для таго, каб працягваць супрацоўніцтва надалей, пасля стварэння органа выдачы, пасля фармавання каманды будзе праведзеная праверка любых нашых падрадчыкаў, з якімі нам трэба будзе працаваць. Гэта звычайная юрыдычная працэдура, калі праводзіцца праверка такая, вывучэнне сваіх партнёраў. І пасля будзе прымацца рашэнне пра тое, як далей мы будзем супрацоўнічаць. Паводле Валера Кавалеўскага, літоўскую кампанію дэмакратычным сілам параіў Мікіта Забуга, беларускі бізнесовец, мецэнат і кіраўнік геральдычнай рады, што распрацавала медаль «Гонар і годнасць» для аб'яднанага пераходнага кабінету, ды эмблему «Белпол». І таму, маўляў, гэтая прапанова выглядала вартай даверу. Акрамя таго, прадстаўнікі кабінету маглі весці наўпростовую камунікацыю з фірмай, якая мае вялікі досвед працы з дакументамі, што патрабуюць асаблівых захадаў бяспекі. Напрыклад, друкуе бланкі пашпартоў для літоўскіх грамадзянаў. Аднак, як высветлілі журналісты БРЦ, у гісторыі працы кампаніі ёсць і шэраг гучных карупцыйных скандалаў. Аліна Скарбунова, Белсат.
Калі вы не бачылі гэтага расследавання, знайсці яго вы можаце на YouTube-канале беларускага расследавальніцкага цэнтру. А да нашага эфіру падключаецца фігурант гісторыі, апублікаваная беларускім расследавальніцкім цэнтрам, старшыня геральдычнай рады Пагоня Мікіта Забуга. Добрый вечар. Вітаю, шановні глядачі. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Слава Украіне. Мікіта, за апошнія некалькі дзён вам прыйшлося даць некалькі інтэрв'ю, вашы адказы я бачыў. Вы вельмі незадаволеныя высновамі расследавання і абвяргаеце любую датычнасць да рэжыма Лукашэнкі. Ваша каманда, геральдычная рада, распрацавала макет пашпарта Новай Беларусі, а таксама выгляд медалёў і ордэнаў для дэмакратычных сілаў. Але нашыя гледачы маглі прапусціць вашае ранейшае інтэрв'ю, таму я перазадам вам некаторыя з асноўных закідаў, якія гучалі ў гэтым расследаванні. Вы скончылі Акадэмію Міністэрства ўнутраных справаў, служылі ў міліцыі і падарожнічалі па-за межы Беларусі ў кампаніі з супрацоўнікамі следчага камітэту. Гэта факты, якія там утрымліваюцца ў гэтым расследаванні. Я разумею, чаму магло засвяціцца чырвонае святло адносна вас у журналістаў. Як спалучаецца вось гэтае вашае мінулае, так, Акадэмія МУС, праца ў міліцыі з вашым удзелам сённяшнім у праектах дэмакратычных сілаў? Ну, глядзіце, сёння можна накідаць такія ключавыя словы, як Акадэмія МВД, там кіберпартызаны. Дарэчы, яны адмовіліся, што яны ўдзельнічалі ў гэтым расследаванні. Можна... Мне нават цяжка назваць это расследаваннем, тому што адбыўся просты зліў інфармацыі, нейкія супастаўленні і несупастаўлянні фактаў, некія маніпуляцыі, асацыяцыі, афарбоўкі і падводкі нашых грамадзян да нейкіх вывадаў, да вынікаў. Таму я нават не хачу пра гэта каментаваць. Я гэта ўсё излажыў у нашай ніве, усе гэтыя факты. Я разумею, я таксама разумею, што вы не хочаце каментаваць, так як я і сказаў. Я чытаў вашы адказы, я ведаю. І я разумею, што не кожны чалавек, які працаваў ці скончыў Акадэмію МУС, абавязкова будзе агентам, так? То бок гэта не роўныя паміж сабой справы. Адзінае, што нашыя гледачы, якія зараз глядзяць вас, і перад тым, як мы перайдзем размаўляць, напрыклад, пра праект пашпарта Новай Беларусі, я хацеў, каб у іх было сваё ўражанне адносна таго, хто вы такі, чым вы займаецеся і як спалучаецца, як я і пытаўся, вашае мінулае з вашым сённяшняй дзейнасцю вашай. Дзякуй за пытанне. Ну, глядзіце, я сам беларус. З дзяцінства рос у беларускам асяроддзі, сярод цікавых, знакамітых беларусаў. Шчаслівы чалавек. У школе вучыўся ў 90-х, по чырвона-белым кніжачкам гісторыі, натхняўся романтычнымі гісторыямі Владимира Орлова, іншых пісьменнікаў, натхняўся прыкладамі нязломных нашых герояў, Каліноўска, у тым ліку сённяшніх палітыкаў. Скончыў беларускамоўную школку, радзенскі ліцэй з медалём. Увогуле, я ніколі не быў публічным чалавекам, стараўся рабіць працы ціха, будаваў помнікі, вешаў шыльды, узгадняў гэта ўсё. Таму проста цяжка мне апраўдацца. Я па шчырасці не публічны чалавек. Ніколі не хацеў ім быць, гэта вымушаная мера. Таму, каб пазбавіць дыскрэдытацыі менавіта сам праект, я выйшаў у эфір. Таму задавайце пытанні, я буду рады больш расказаць пра праект, а пра гэты зліў інфармацыі, гэтыя незвязныя факты, Я разумею, але гэта ўсё ж такі факты, таму мне важна было запытацца ў вас. Ўсё ж такі я не пачуў адказ, но добра, я вам задам яшчэ адно пытанне, якое таксама гучыць у расследаванні, якое выклікае у гледача адразу пэўны недавер, так, што у вас быў бізнес у Беларусі зарэгістраваны у тым жа самым будынку, дзе месціцца міліцыя, так? І таксама гэта гучала, што вось як гэта было магчыма, як магчыма было зарэгістраваць бізнес па адным і тым жа адрасе? Глядзіце, спадар Ігор, гэта я не ведаю, для каго
для каго гэта матэрыял. Чалавек з мінімальна крытычным розумам разумее, што гэта немагчыма. Я спадару Івашкевічу персанальна адсылаў фатаграфіі, што Станіслав Івашкевіч — это гэты кіраўнік будынак беларускага расследавальніцкага цэнтра. Я для гледачоў патлумачу. Так. Я адсылаю яму фатаграфіі, што ў адным і том жа будынку знаходзіцца некалькі будынкаў. Я не ведаю, як так сталася, што яны пад адным унікальным номерам, пад адным адресам. Ось. І нават сённяшнім днём там по гэтаму адресу той же самае Ленінская 73, якую ён указваў. Але яму ён не хацеў нічога чуць, так па шчырасці. Як не хацеў чуць, што нельга выкрываць людзей, што сёння людзі знаходзяцца ў гулагі, і ўсе агучаныя ім маі знаёмыя будуць падвержаны рэпрэсіям. Вы ж чулі, што сказаў Лукашенко, што пра маёмасць забудзьце, думайце ўжо пра сваіх сваякоў. Таму ён паставіў мяне ў вельмі цяжкую сітуацыю сёння. Я суткамі не сплю, думаю пра эвакуацыю маіх блізкіх, знаёмых. Таму хай з ім разбіраюцца ў рамках правового поля. Я разумею. Яшчэ адным апошнім уже такім пытаннем там жа з гэтага расследавання гучыць тое, што вы прывялі ў праект пашпарта Новай Беларусі літоўскую кампанію, якая звязаная з бізнесоўцам, які з'яўляецца таксама там набліжаным да Александра Лукашэнкі. Чаму вы параілі дэмакратычным сілам паслугі менавіта гэтай кампаніі? Я разумею, што вы маглі не ведаць, так? Але чаму менавіта гэтую кампанію вы параілі дэмсілам у якасці выканаўца гэтага праекту пашпарта Новай Беларусі? Ну, па-першае, такая арганізацыя ў Літве адзіная. Яна на сённяшні дзень друкуе больш за 10 пашпартоў розных краін. У савакупнасці, там амаль каля 30 друкавала розных краін за ўвесь час свайго існавання, таму і мне недавера не было. Па-другое, гэта я не хочу становіцца адвакатам гэтай арганізацыі, таму што зноў могуць вывесці нейкія сувязі. Па шчырасці пра гэта Шыўцова я даведаўся вось пры гэтым расследаванні. Такое ўражанне, што дасталі нейкі стары башмак, чалавек адсядзеўшы там, як я глядзеў па яго, ужо не ў Беларусі жыве. Яго, яшчэ раз кажу, я не хочу, нават мне ўвогуле не цікава гэтыя ўсе лукашанята і сувязі з імі. Мне вельмі важна, каб кожны беларус атрымаў нацыянальны наш пашпарт. Канешне, гэта таксама важна, але важна таксама, каб дадзеныя беларусаў, якія іх атрымліваюць, усё ж такі не патрапілі. Таму, калі ёсць нават такое рызыка, я разумею, чаму расследавальнікі займаюцца такімі пэўнымі пытаннямі, таму што важна ўсё ж такі разумець, што дадзеныя беларусаў будуць у бяспецы. Здараліся перад гэтым ужо нейкія пэўныя справы, вы ведаеце таксама пра іх, у якіх, на жаль, былі раскрытыя асобы беларусаў. Але добра, заставім гэтую гісторыю. Я думаю, што ўсе зацікаўленыя, хто захоча пачытаць болей, змогуць знайсці вашы адказы ў іншых інтэрв'ю і паглядзець іх. Мяне яшчэ прыцягнула ўвагу у вашых выказваннях пытанне таго, што пашпарт Новай Беларусі, заяўляеце вы, мог бы быць ужо надрукаваны, і першыя беларусы маглі б іх ужо атрымліваць. Але гэта не адбываецца. Вы можаце патлумачыць, чаму гэта не адбылося і чаму, на вашу думку, ён ужо фізічна мог быць на руках у першых асобаў? Дзякую за пытанне. Па-першае, я хацеў бы вярнуцца трошку. Калі спадар Івашкевіч хацеў так дапамагчы гэтаму пашпартнаму праекту, каб забяспечыць бяспеку, ён мог увайсці ў камісію, знайсці там умоўна кратоў, там датычных, падазронных людзей, зрабіць рэальнае расследаванне, а не накідаваць выдзернутыя факты і тым самым дапамагчы. Але ён сваёй дыскрэдытацыяй, людзі ж проста не меюць часу яны там аналізаваць гэта ўсё там, яны чытаюць загалоўкі, і ён толькі нанёс шкоду, то бок ягоныя дзеянні супадаюць з
намерами режима. Спадар Микита, прошу прабачэння, я ўсё ж таки прашу перайсці нас да тэмы пашпарта. Ведаеце, Станіслава Івашкевіча ў адрозненні ад папярэдняга эфіра, дзе вы мелі магчымасць з ім паразмаўляць на канале аднаго вядомага блогера, тут яго няма, ён не можа сябе апраўдаць, не можа выступіць сабе ў апраўданні. Атрымліваецца, што з вашага боку маналог. Таму давайце сапраўды паразмаўляем пра пашпарт. Можа, іншым разам зладзім нейкую размову з удзелам Станіслава Івашкевіча. Дык усё ж такі, вы кажаце, што пашпарт Новай Беларусі мог быць ужо надрукаваны, і першыя беларусы яго бы атрымалі. Але гэта не адбываецца. Чаму? Безумоўна. Ну, глядзіце, трэба да храналогіі падзей вярнуцца. Штодзённая праца геральдычнай рады, яна пачалася у 15 кастрычніка 22 года по нашим протоколам. 22 кастрычніка мы ўжо падрыхтавалі першы варыянт дызайна, і ўжо 4 снежня 22 быў дасланы варыянт дызайна у кабінет. У снежні 22-го з 3 журналістамі ўжо прадстаўнік кабінета заявіў, што паспарт Беларусі гэта не фантастыка. І ўжо са снежня 22-го года да сакавіка 23-го мы ўзгаднялі неабходныя тэхнічныя дэталі з Еўракамісіяй. Я персанальна ўзгадняў, і у сакавіку праект быў узгоднены і ўжо канчаткова пераданы ў кабінет у боксавіку 23 года. На канферэнцыі Новай Беларусі ў жніўні спадар Валер Кавалеўскі, ён прэзентаваў ты праект, і па сённяшні дзень 2 чэрвеня 24 года надрукаваных узораў пашпарта няма. Складу каманды, ну, па крайней мере, які прадставіў нам спадар Кавалеўскі, не існуе. Па сутнасці адказных за праект нацыянальнага пашпарта таксама няма. Валер Кавалеўскі кажа, што гэта не адбываецца з-за таго, што няма кода. Без кода пэўнай краіны немагчыма друкаваць гэты пашпарт, бо без гэтага ён будзе проста недзейны, гэта будзе папера. Ну, я думаю, што гэта не так. У цэлым геральдычная рада накіравала шмат энергіі, матэрыяльных сродкаў, штодзённай працы. Былі далучаныя шмат светлых людзей да гэтага, і мы і надалей прапаноўвалі сваю дапамогу. Як, в прынцыпе, прапаноўвалі іншыя дэмакратычныя супольнасці, той жа спадар Павел Латушка, але ўсе прапановы дапамогі засталіся без увагі, і далейшая праца была фактычна спынена. Сёння мы бачым, што праз 1,5 гады пасля перадачы нашай працы Валеру Кавалеўскую, ніякіх дзеянняў не адбываецца. Але я вам толькі што назваў прычыну, якую ён кажа. Ён кажа, што без гэтага кода пашпарт Новай Беларусі немагчымы. Вы лічыце па-іншаму, вы лічыце, што ён магчымы? Канешне, ёсць шмат прыкладаў, калі код краіны не прызнаны той жа краінамі ААН, і сам документ, як тревел-документ прызнаецца. Тое ж самае Косово, той ж самы Тайвань. Пашпартаванне Тайваня ўвогуле у дзесяткі найлепшых краін сусвета па сваёй крэпасці. Бо гэта ўсё, на маю думку, это ўсё адгаворкі. Сёння, разумееце, праект ідзе па 3 такіх сцэнарах, этапах, я б сказаў. Першае, гэта такі зацягивается ён, то бок вельмі падобна это зацягиванне на такі саботаж. Ён плавна перайшоў у працэс дыскрэдытацыі людзей самого праекта і людзей з гэтым праектам звязаны. І я так разумею, што трэці этап гэта будзе умоўна этап зліва. Так вот, сёння, карыстаючыся магчымасцю вось гэтага эфіра, я хочу звярнуцца да президента Элек Светланы Тихановской с просьбой проявить политичную волю и не допустить взрыву этого проекта. Мы лічым, что это агульнанациональный проект, а не проект Валера Кавалеўскага, або спадара Павла Латушки, або той же Тихановской. На вокладке пашпарта написано «Беларусь».
Таму гэта выпрабаванне для ўсіх, і наша справа гонару рэалізаваць гэты праект. Калі ёсць недавер да пэўных асоб, у прыватнасці там да мяне, то гэта ж не праблема, я гатовы зайсці, або яшчэ раз прайсці паліграф, або любую другую спецправерку. Як па-сапраўднаму гэту праверку павінны пайсці ўсе, хто датычны да гэтага праекту нацыянальна. Справа не ўва мне, разумееце. Я дапускаю, што зліў персанальнай гэтай інфармацыі па мне звязаны менавіта штоднёвым напамінамі і клопатам за рэалізацыю гэтага праекта. І тым, што не стала, я не задаю стала незручнае пытанне. Это, яшчэ раз падкрэслю, гэта справа агульнанацыянальная. Я таксама так лічу, што пашпарт новай Беларусі гэта не справа нейкага аднаго палітыка, гэта сапраўды справа ўсёй дэмакратычнай супольнасці, а таксама ўсіх беларусаў, і ён ім вельмі патрэбны, таму што сотні, магчыма, ўжо тысячаў неўзабаве сустрэнуцца з гэтай праблемай легалізацыі і нейкага дакументу, які дазволіць ім падарожнічаць. На жаль, наш час скончыўся. Спадар Мікіта, дзякуй вялікі, што выйшлі з намі на сувязь, дзякуй вялікі, што таксама адказваеце на пэўнае пытанне, таму што вы былі не публічнай асобай. Гэта на мінулым тыдні, яшчэ ў панядзелак на мінулым тыдні вас ніхто не ведаў. У гэты момант вы ўжо сталі чалавекам, які свабодна выступае ў СМІ і распавядае пра гэты праект. Добрага вам вечара. Выборы ў трэці склад каардынацыйнай рады завершаныя, вынікі агучаныя. У галасаванні ўзялі ўдзел амаль 7 тысячаў беларусаў. Адныя называюць гэта поўным правалам, іншыя называюць гэта поспехам. А якія высновы, акрамя ўласна размеркавання мандатаў, можна зрабіць з гэтай выбарчай кампаніі, распавядзе Аліна Скрабунова. Першыя электронныя дэмакратычныя выбары для беларусаў. На гэтым тыдні абралі дэлегатаў у трэці склад каардынацыйнай рады. Свае галасы за палітычныя кааліцыі аддалі 6723 асобы. Найбольшую актыўнасць прадэманстравалі беларусы Польшчы. Гэткая яўка не дацягнула і да 0,1% нашых суайчыннікаў, якія маюць права галасаваць. Гэта рэальныя грамадзяне Беларусі, якія выказалі сваё волеизъявленне, і гэтыя лічбы рэалістычныя. Я не буду ацэньваць, наколькі яны высокія ці нізкія. Для нас яны рэалістычныя, і мы, па сутнасці, бралі на сябе адказнасць за тое, каб гэта было сапраўднае, шчырае галасаванне са шчырым падлікам галасоў. Нізкі паказнік удзелу беларусаў у выбарах, на думку палітолага Паўла Усава, выкліканы адсутнасцю інтарэсу людзей да палітычных працэсаў, праз падрыў даверу да прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў. Гэта вынік сістэмных памылак, якія былі зроблены на працягу 4 год, і не толькі ў межах каардынацыйнай рады, але агульнадэмакратычнымі структурамі, але перш за ўсё, канешне, гэта датычыць каардынацыйнай рады, якая не змагла правесці эфектыўных своечасовых рэформаў. Аднак з іншага боку, на выбары каардынацыйнай рады можна паглядзець, як на першы крок беларускага грамадства наладзіць палітычнае жыццё. Грамадства вучыцца дэмакратыі. І мы ўпершыню праз все гэтыя дэбаты, праз тое, што мы пабачылі падчас гэтага арганізацыі выбарчага працэсу ці падчас дэбатаў, мы ўбачылі, наколькі цяжка шукаць кампраміс, наколькі цяжка публічна выступаць. У Беларусі не было дэмакратычнага працэсу, дэмакратычных дэбатаў больш за 30 гадоў. Гэтак жа ацэньваюць онлайнавую электаральную кампанію міжнародныя назіральнікі. У прыватнасці прадстаўнікі ад парламенцкай дэлегацыі з Францыі, якія пільна сачылі за працэсам. Дэмакратыя – гэта сістэма, якая вымагае найбольшага разумення і адказнасці ад кожнага грамадзяніна. І для мяне гэтыя выбары – частка шляху да дэмакратыі. Вядома, гэта яшчэ не канец, бо дэмакратыя – гэта працэс, яна не можа скончыцца. Але выбары і дэмакратычная Беларусь на шляху дэмакратыі. І гэта добра.
У выніку крэслы ў прадстаўнічым органе размеркаваліся наступным чынам. Абсалютную большасць, 28 месцаў, атрымаў спіс каманда «Латушкі» і «Рух за свабоду». 13 маюць прадстаўнікі ад блоку Пракоп'ева-Ягорова. Па 8 месцаў атрымалі спісы «Незалежныя беларусы», «Еўрапейскі выбар» і «Моладзевы наступ». Яшчэ па 6 месцаў зоймуць прадстаўнікі спісаў «Наша справа» і блоку «Воля». Найменей жа у чальцоў спісу хопіць баяцца, усяго 3 месцы. Скаргаў адносна вынікаў галасавання ў выбарчую камісію не паступала. Першае паседжанне новага складу каардынацыйнай рады запланаванае на 15 чэрвеня. Аліна Скрабунова, Белсат. У Беларусі катастрофа з недахопам працоўных рук. Як заўсёды ў такіх выпадках, спачатку біць трывогу пачалі не звязаныя з дзяржавай эканамісты і палітычныя назіральнікі, а прадстаўнікі рэжыму або адмоўчваліся, або адмахваліся. З'язджаюць і хай сабе едуць, назад іх не пускайце, казаў напрыканцы 2020 года Лукашенка пра лекараў. А кіраўнік дэпартаменту па грамадзянстве і міграцыі тады ж агучваў статыстыку. На тэрыторыю Польшчы быў самы вялікі выезд, каля 10 000 чалавек. Сітуацыя не крытычная і не наносіць сур'ёзныя шкоды нацыянальнай бяспецы. Краіна не адчувае значнай страты працоўных нацыянальных рэсурсаў. Насамрэч, яны або ўжо тады хлусілі, або не разумелі і не бачылі маштабаў эканамічнай эміграцыі. Пачалося ўсё на некалькі гадоў раней. У 2020 годзе толькі паскорылася. У 2019 я разам з калегамі рабіў праграму «Белсат едзе». Мы ездзілі па раённых цэнтрах і невялікіх гарадах Беларусі і размаўлялі з мясцовымі пра тое, якія ў іх праблемы і якія радасці. Уже тады я пачуў ад людзей расповеды пра тое, што працы ў рэгіёнах няма, і што ў кожнага ёсць знаёмыя ці сваякі, якія з'ехалі на заробкі ў Польшчу, Літву ці Расею. Жонкі скардзіліся, што падоўгу не бачаць сваіх мужыкоў. Да я і сам адчуваў, што працэс ідзе. Мая стужка сяброў у Фэйсбуку ўсё часцей выдавала фотаздымкі, як той ці іншы знаёмы з дзяцінства або па школьных часах пераязджаў жыць у іншую краіну. Людзі абсалютна не звязаныя з палітыкай ці нейкай грамадскай дзейнасцю з'язджалі па банальна эканамічных прычынах. Бо калі дабрабыт у суседніх краінах адчувальна вышэйшы за дабрабыт у тваёй уласнай краіне, то міграцыя непазбежная. Людзі заўсёды будуць шукаць, дзе ім лепей. Сярэдні заробак у Беларусі ў 2018 годзе 900 рублёў, або $450. У тым жа 2018 годзе сярэдні заробак у Польшчы $1200, а ў Літве €961. У Расіі ў той жа 2018 год сярэдні заробак $702. Розніца з Літвой і Польшчай у 2,5 разы. У 2023 годзе сярэдні заробак у Беларусі $630, у Польшчы $1700, у Літве €2000, у Расіі $870. Розніца з Польшчай і Літвой вырасла і складае ўжо 3 разы. Але ёсць і яшчэ адзін важны паказнік. Колькі жыхары той ці іншай краіны выдаткоўваюць на ежу. Дык вось у Беларусі гэта амаль 40%. Дадзеныя 4 дні таму апублікаваў Белстат. Пры гэтым літоўцы і палякі на ежы выдаткоўваюць у 2 разы меней. 21 і 17% сваіх прыбыткаў адпаведна. Расейцы 29%. Стрымаць міграцыю пры такой дыспрапорцыі немагчыма. Запаволіць працэс магло б толькі моцнае нежаданне суседніх краінаў прымаць такіх эканамічных уцекачоў. Але мы бачым адваротную карцінку. І Польшча, і Літва, і Расія з задавальненнем прымаюць нашых суграмадзянаў. У выпадку Беларусі сітуацыя значна пагаршаецца атмасферай тэрору, які рэжым Лукашэнкі і ягоныя апрычнікі стварылі пасля 2020 года. Гэты фактар сам па сабе стварыў маштабную міграцыйную плыню палітычна актыўных людзей, але і дадаткова выступае каталізатарам у міграцыйным працэсе па эканамічных прычынах. Маштаб стратаў параўнальны з вайной. З Беларусі з'ехалі ад 200 да 500 000. Лукашенка гэтых працэсаў не разумее. У 90-х і 2000-х ён выдатна адчуваў, што беларусам трэба стабільнасць, няхай і не багатая, але цвёрдая. Але ў 2010-х прыярытэты вялікай часткі насельніцтва змяніліся.
У людзей ужо іншыя патрабаванні да якасці жыцця. Але Лукашенко застаўся ў 90-х. У тым свеце, дзе чалавеку дастаткова было толькі працоўнага месца на заводзе да $500 на жыццё. Таму для Лукашэнкі усе мігранты палітычныя, эканамічныя гэта беглыя. Ён стварыў умовы, якія прывялі да аднамомантнай страты насельніцтва параўнальнай па маштабах да вайны. А яму і ягонай прапагандзе смешна. Ха-ха, беглыя. Апошнім часам нават ягоным чынушам сталі ясныя маштабы катастрофы. Яны кінуліся прыдумляць нейкія праграмы па вяртанні, але я ўжо зараз ведаю, што вынік гэтых высілкаў будзе каля нулявы. Эканамічныя не вернуцца, бо там яны зарабляюць у 3 разы болей. Палітычныя не вернуцца, бо куды вяртацца? У той канцлагер, з якога яны ледзь вырваліся, таксама не вернуцца. З камуністычнай Польшчы ў свой час уцяклі 1 300 000 палякаў. Мільён так ніколі і не вярнуўся. І як бы гэта ні было балюча казаць, не вернуцца і беларусы. А найгоршае нават не тое, што Лукашенко прывёў Беларусь да такой катастрофы, а што ён не разумее наступстваў такіх стратаў. Кароль страціў розум, краіна пусцее, а ён смяецца. Беглыя. Ха, гэта ж так смешна. Чатыры гады ў няволі, год з якіх у поўнай інфармацыйнай ізаляцыі. Затрыманне Сергея Ціханаўскага сталася гучным і рэзанансным. Ужо ў 2020-м было зразумела, што Лукашенко, парушаючы любыя законы, будзе жорстка зачышчаць сваіх канкурэнтаў у гонцы за прэзідэнцтва рукамі сілавікоў. Мы вырашылі нагадаць вам, як развіваліся падзеі 29 траўня 2020 ў горадні падчас выбарчай кампаніі. Канец траўня 2020-го старт кампаніі збору подпісаў за кандыдатаў на прэзідэнцкае крэсла. Горадня на цэнтральнай плошчы праходзіць пікет на падтрыманне Святланы Ціханаўскай, які праводзіць ейны муж Сергей. Раптоўна з натоўпу да яго выходзіць жанчына, хапае за рукі і ўсяляк дабіваецца ўвагі Ціханаўскага. Ён жа намагаецца адхіліцца ад нападаў незнаёмкі, на што ўжо рэагуе міліцыя. У заварусе адзін з сілавікоў падае. Гэта сталася падставою для затрымання Сергея Ціханаўскага ды ягоных паплечнікаў. Зрэшты, выпадак не першы. У 2019 годзе Ціханаўскага пакаралі 15 сотнямі за жывы эфір падчас акцыі супраць інтэграцыі з Расіяй. У 2020 яму тройчы прысудзілі па 15 сотняў арышту. Адно з затрыманняў і перашкодзіла ягонай рэгістрацыі ў якасці кандыдата на прэзідэнцтва. Ён размаўляў з людзьмі вельмі проста. Ён ездзіў у розныя гарады, каб проста сустрэцца, пачуць, адчуць людзей. І вельмі стаў папулярны, і гэта напужала рэжым. 15 суток, наверное, даць. Супраць Сергея Ціханаўскага распачалі крымінальную справу. Следчыя органы правялі ператрусы, і у тым ліку паводле месца пражывання ягонай маці і на лецішчы, дзе нібыта знайшлі $900 000. Самого ж Ціханаўскага неаднойчы змяшчалі ў карцер. Амаль праз 1,5 года ў гомельскім судзе агучылі вырак – 18 гадоў няволі. Летась дадалі яшчэ 1,5 нібыта за непадпарадкаванне адміністрацыі папраўчай установы. Інфармацыя ад зняволенага практычна не паступае, бо Ціханаўскага трымаюць у адзіночнай камеры і поўнай ізаляцыі. Я ўспрымаю гэту сітуацыю крышачку не так, як дзеці. Дзецям нашмат цяжэй. Мой старэйшы сын поўнасцю так абстрагаваўся ад гэтай тэмы, закрыўся, і тэма таты – гэта табу. Малодшая дачка, яна, калі узгадваецца тата, гэта заўжды слёзы. Так яна перажывае гэту боль. Яна піша шмат лістоў. Тата ўжо больш за год няма ніякіх адказаў, але я тлумачу, чаму няма адказаў, што тату трымаюць у ізаляцыі, бо ён герой. Летась сям'я Сергея атрымала ананімнае паведамленне, што нібыта ён сканаў у турме. Аднак неўзабаве гэту інфармацыю зняпраўдзілі прапагандысты, паказаўшы кадры з Ціханаўскім з камераў назірання папраўчай установы. І гэта адзіныя звесткі пра яго, якія дайшлі на волю. Марыля Дакуцька, Белсад. Акурат у гадавіну затрымання Сергея Ціханаўскага мой калега Віталь Бабін паразмаўляў з былым вязнем Глебам Гатоўкам, які днямі эвакуяваўся з Беларусі пасля 4 гадоў, праведзеных у няволі. Падчас адбывання тэрміну ў жодзінскай турме ён бачыўся з Ціханаўскім, а ў СІЗА з Максімам Знакам.
У сераду мы паказалі фрагмент гэтай размовы, а зараз даем поўную версію, дзе гатоўка расказвае пра стан палітычных зняволеных, стаўленне адміністрацыі папраўчых установаў, чуткі пра смерць Ціханаўскага, а таксама умовы ўтрымання. Калі і дзе вы апошні раз бачылі Сергея Ціханаўскага? Бачыў я яго апошні раз у сакавіку гэтага года у турме Жодзінскай. Падчас прагулак на калідорах просто. Як Сергей выглядаў? Што вы можаце пра гэта сказаць? Ну, калі параўноўваць з тым, што я бачыў яго на запісах ягонага канала, ну, калі ён быў на волі, то ён заўважна схуднеў, ну, вельмі моцна схуднеў. То я бы яго не пазнаў, напэўна. Як думаеце, гэта звязана з кепскім харчаваннем ці з нейкімі іншымі прычынамі? Я думаю, гэта ўсё ўкупе. Ну, ён жа увесь час сядзіць адзін, плюс дастаткова доўгі час ён праводзіць у ізалятарах, прычым ну, у жудасных умовах, і калі холодна там было. І ну, нейк псіхалагічны стрэс пастаянны, таксама ціск такі. Ці вам удалося заўважыць нейкі псіхалагічны стан на той момант у Сергея Ціханаўскага? З тых размоваў, што я чуў, калі ён нейкія дыскусіі уступаў з адміністрацыяй, то ён ну, выглядае адэкватна. То бок, ну, трымае планку, там, ваюе з імі, стараецца. Там, ну, па рэжыму, тое, што хоча, ну, адстойваць свае правы, якія ў ёй парушаюць. Пра парушэнне якіх праў у першую чаргу ішла гаворка, што вы пачулі гэтых размоў? Яму ствараюць інфармацыйны вакуум, яго абмяжоўваюць у тым, што ёсць у амаль кожнага, ну, зняволенага. Ну, літаральна самыя простыя побытавыя рэчы, тыя рэчы, якія перадаюць бандэролю з волі. Вось, напрыклад, у яго ў камеры нават не было паперы, каб напісаць нейкую заяву, каб забраць свае ўласныя рэчы з рэчавага складу. То бок, вось ён на праверку, ось я чуў проста, праверка праходзіла, прыходзіла адміністрацыя да яго, і ён з імі сварыўся, як так, мне прыйшла, ну, моя бандероль законная раз у год, там, ну, перадач прадуктовых няма ні ў кога. Ну, вось, раз у год можна атрымаць бандероль, там, 2 кілаграма. І гэтую бандероль яму не аддаюць адразу у камеру, а кладуць на склад. Каб з склада забраць, трэба пісаць заяву, а ў яго нават паперы няма. То бок, ён кажа, і, ну, і асадкі, вядома, ну, то бок нічога. Ён кажа, а дзе рэгламентавана, што заява павінна быць у пісьмовай форме? Я вам вусна на камеру кажу, вы же, ну, прадстаўнік адміністрацыі. Ну, вось, за гэта ён змагаецца. Ну, з гэтых размоваў відаць, што ён, ну, у адэкватным стане. Вы сказалі пра тое, што паразмаўляць з Сергеем Ціханаўскім вам не ўдалося, у вас была нейкая забарона на камунікацыю з ім? Ён баіцца вось гэтых новых парушэнняў, то бок і стараецца неяк прытрымлівацца, ну, нейкіх правілаў унутранай распарадка, таму што за самыя дробязі за ім пастаянна сочаць і не ўпусціць ніякай магчымасці, ну, напісаць гэты рапарт і пасадзіць яго ў ізалятар. Што датычыцца чутак, якія распаўсюдзіліся некаторы час таму пра нібыта смерць Сергея Ціханаўскага, што вам пра гэта вядома? Ведаеце, мы пра гэта таксама даведаліся ўнутры са сваіх нейкіх там крыніцаў. Я думаю, гэта было зроблена адмыслова, ну, з нейкімі мэтамі праверыць рэакцыю грамадства. А справа ў тым, што калі гэта толькі пачалося, это, ну, пасля суда па 411 артыкуле ён неяк пачаў, ну, знікаць, як я разумею, з эфіру, так сказаць. Ну, нейкая інфармацыя перастала выходзіць на волю. Адзін зняволены, не палітычны, ён пісаў у лісце сваім родным таксама нейкія ўзгадкі пра Ціханаўскага, і гэты ліст не выпусцілі на волю. Яго выклікаў аператыўны супрацоўнік, аддаў яму і сказаў такія словы, я думаю, хутчэй за ўсё прагаварыўся, што пакуль людзям рана ведаць пра гэта. То бок, ну, была нейкая пастанова, нейкі план, цалкам ізаляваць Ціханаўскага ад свабоднага свету. Як лічыце, гэта ініцыятыва, якая сыходзіла зверху, ці гэта ініцыятыва менавіта адміністрацыі Жодзінскай турмы? Не, канешне, зверху, по-любому зверху. Ну, просто такіх рашэнняў іх кампетэнцыі няма прымаць. Ну, у самой турме.
Это, ну, все з дэпартамента ці нават вышэй. Ці былі нейкія распараджэнні ў тым ліку тым вязням, якія вызваляліся пасля адбыцця свайго тэрміну, каб яны не распаўсюджвалі аніякіх звестак пра Сергея Ціханаўскага? Не толькі пра Ціханаўскага, а наогул пра турму, пра умовы ўтрымання, пра адміністрацыю. Вось за гэта яны хвалююцца, каб наогул нічога не выйшла. Кагосьці з іншых палітычных зняволеных вы сустракалі там у Жодзінскай турме яшчэ? У Жодзінскай, вядома, не толькі ў Жодзінскай, як бы не толькі там сядзеў. На Валадарцы я там перасекся з Максімам Знакам, недзе пару тыдняў мы разам сядзелі у Новополоцку з Александром Кабанавым, Сергеем Петрухінам на Валадарцы мы таксама сядзелі разам. У Жодзіна, ну вось, Ціханаўскі побач сядзеў, у гэтай жа турме таксама недалёка сядзеў Ігор Аліневіч. Так, я сядзеў з Жэнем Рубашкам, Юрыем Белько. Ну, гэта такія вось, з імі я непасрэдна ў камеры доўгі час знаходзіўся. Ну, і таксама вось да такіх больш, ведаеце, публічных людзей з гучнымі нейкімі справамі, да іх ставяцца больш, ну, жорстка. І увагі ім, ну, больш надаюць. Вось, напрыклад, Аліневічу, ён колькі сядзіць, ён ні разу не пайшоў на званкі. Там кожны месяц раз на 15 хвілін цябе выводзяць паразмаўляць з блізкімі. Але справа ў тым, што калі ты знаходзішся ў гэты час у ізалятары, ты гэтыя званкі прапускаеш. І яны графік яму выстаўляюць так, што кожны месяц ён, ну, трапляе ў ізалятар менавіта ў той дзень званкоў. Вы узгадалі таксама пра тое, што сутыкаліся з Максімам Знакам. Калі гэта было, што можаце распавесці, як вы з ім камунікавалі тады? Ён тады быў на галадоўцы. Ужо 7 дзён да нас ён прыйшоў у камеру і, ну, вось, па яму было заўважна, што яму ўжо цяжкавата. То бок, ну, рухі трошкі затарможаны, ўжо так, ну, больш павольна рэагуе, размаўляе, то бок ужо пачаўся нейкі такі уплыў, той, што ён доўга ежу не ўжываў і, ну, складана яму было. Ён з гэтай галадоўкі потым зняўся, якраз у нас у камеры, але рабіў гэта паступова, каб не нашкодзіць зноў-такі свайму здароўю, то бок спачатку там пасёрбаў трохі булён, потым ужо трошкі па бульбачцы, адной, другой, і так за некалькі дзён ён ужо выйшаў, ну, цалкам і пачаў нармальна харчавацца. Ну і адразу прыйшоў у сабе, то бок ажыў, што вось па чалавеку адразу заўважна, што стала, што ён нармальна рэагуе, нармальна чытае, ўжо размаўляе, актыўнасці больш праяўляе і такі, ну, больш вясёлы стаў. Што самае складанае было вось за гэты перыяд падчас вашага там перабывання? Па-першае, няма харчавання нармальнага. Ну, гэта сапраўды складана, таму што, ну, адчуваецца вось, но на пазногцях, на куцікулах, што, ну, аблізае там нешта, ну, сапраўды не хапае вітамінаў. Зрок трошкі пагоршыўся, таму што ты сядзіш, ну, пастаянна ў камеры і максімальная адлегласць, якую ты бачыш, гэта там 6 метраў па дыяганалі, то бок, і ты так знаходзішся гадамі. Душна, брудна, калі там шмат чалавек, хтосьці паліць, то, ну, асабліва ўлетку, калі там горача, ну, цяжкавата. Максімальна колькасць крокаў 5. По дыяганалі, там, ну, перад дзвярыма, тое ж самае ў дворыках. Цябе выводзяць на 1 гадзіну пагуляць, 5 крокаў туды назад. Ну, тым больш там летам часта паляць на нейкую гуму, ці там нейкі завод, ці яны так абагрываюцца, што ты выходзіш падышаць, ну, чыстым паветрам, а там ты дышыш дымам, прычым такім таксічным, што, ну, задыхаешся. Думаеш, навошта так гуляць наогул? Плюс пастаянна радыё іграе. З 6 гадзін раніцы да 10 гадзін вечара гучна, пастаянна вяшчае гэта прапаганда. Ну, вельмі непрыемна. Ну, вельмі дыскамфортна, пастаянна збіваешся, чытаць не можаш, ну, давіць вось гэта ўвесь, ну, шум. Такое, ну, псіхалагічнае ўздзеянне таксама моцнае. Ну, у ізалятары сажаюць. Я агулам, ну, не толькі ў Жодзіне. Калі браць яшчэ Новополоцк, я агулам адседзеў у ізалятарах, напэўна, дзён 180. Ну,
вось у Сергея Тихановского ёсць падзельнік Володя Кніга. Ён прыехаў у Жодзінскую турму на турэмны рэжым у 22-м годзе летам. І дагэтуль амаль 2 гады ён у звычайнай камеры, ну, на нашым корпусе, ён прабыў каля месяца. Увесь астатні час ён знаходзіцца ў ізалятары. Ну, і ў холад, прычым люты холад, і ў вецер, і проста яго трымаюць і вось так катуюць. Самі палітвязні, вось і вы, калі там знаходзіліся, у вас была нейкая вера, спадзева на тое, што усе палітвязні маюць хутка выйсці на волю, што нешта адбудзецца, каб людзі пачалі выходзіць з турмаў? Палітвязні наконт гэтага пытання дзеляцца па свайму тэрміну. Калі у чалавека не так шмат гадоў, то ён хутчэй разлічвае, каб ён проста выйшаў, як кажуць, па званку. Вось калі тэрмін скончыцца, то так. Калі у чалавека ўжо там 8, 9, 15, 20 гадоў, вядома, ён трошкі разлічвае на гэта. Але зноўку, большасць, ось як мы абмяркоўвалі, большасць такіх людзей, яны не спадзяюцца на нейкія ўнутраныя перамены ў Беларусі. Хутчэй за ўсё яны думаюць, што гэта нейкія будзе глобальная развязка падзеяў ва ўкраіне ці нейкі знешні ўплыў на Беларусь. Нешта такое. Што сваімі, так сказаць, сіламі грамадства ў самой Беларусі эту сітуацыю не зможа так кардынальна змяніць без нейкага знешняга штуршка. Агулам бачу, што у вас досыць добры цяпер пазітыўны настрой. Жадаю, каб ён заставаўся з вамі. Дзякуй вялікі за размову. У Беларусі будуць прадаваць чарэшні з акупаваных Расіяй украінскіх тэрыторыяў. Некалькі дзесяткаў тонаў садавіны плануюць экспартаваць на беларускія рынкі ўжо ў чэрвені. Іншыя важныя навіны гэтага тыдня глядзіце ў аглядзе за 100 секундаў. Падчас візіту на завод Лёгмашу Ворш Александр Лукашенко запатрабаваў вырабляць прадукцыю, на якую ёсць попыт. Альянс расследавальнікаў Беларусі, аналізуючы фотаздымкі, заўважыў. Цяпер гэтае цывільнае прадпрыемства вырабляе камплектавальнае для расійскай вайсковай тэхнікі, а менавіта снарады для рэактыўнай сістэмы залпавага агню «Град». Іх ужывае расійская армія на вайне ва ўкраіне. Палата прадстаўнікоў прыняла праект закону аб амністыі. Яна закране 7850 асуджаных. Адных вызваляць, іншым заменяць пакаранне на больш мяккае. Дакладна трапяць пад амністыю шматдзетныя жанчыны, асуджаныя за забойства і паводле наркатычных артыкулаў, і самотныя бацькі непаўнагадовых дзяцей. На палітычных вязняў амністыя распаўсюджвацца не будзе. У судзе Маскоўскага раёну Берасця разглядаюць справу 51-гадовага палітзняволенага Александра Кулініча, які памёр у СІЗА ў пачатку красавіка. У заключэнні аб смерці прычынаю названая ішэмічная хвароба сэрца. Вінаваціць памерлага Кулініча ў знявазе Лукашэнкі. Працэс вядзе суддзя Марына Скалковіч. У Беларусі каровы хварэюць на інфекцыю небяспечную для людзей – бруцэлёз. Ініцыятыва «Байпол» паведамляе, што хвароба распаўсюджваецца ў памежных са Смаленскай вобласцю, Хіславецкім і Манастыршчынскім раёнах. Бруцэлёз характарызуецца множным паражэннем органаў і сістэмаў арганізму чалавека. Патрабуе доўгага лекавання і рэабілітацыі. Футбольныя заўзятары не пабачаць чэмпіянату Еўропы па футболе ў тэлебачанні, бо беларускія тэлеканалы больш не маюць права трансляваць падзеі. Гэта вынік санкцыяў супраць белтэлерадыёкампаніі. Паглядзець матчы заўзятары змогуць праз інтэрнэт-рэсурсы, напрыклад, праз сайт УЕФА. Чэмпіянат Еўропы па футболе адбудзецца з 14 чэрвеня да 14 ліпеня ў Нямецчыне. Збройныя сілы Украіны маюць права наносіць удары па расійскіх вайсковых аб'ектах на тэрыторыі Беларусі. Гэткую заяву зрабіў міністр замежных справаў Літвы Габрыэліус Ландсбергіс. Афіцыйная пазіцыя Вільні была агучаная пасля таго, як найбуйнейшыя краіны, чальцы НАТО, дазволілі украінскім збройным сілам біць па цэлях на суверэннай тэрыторыі Расіі. Чаму Захад не здымаў абмежаванняў на такія ўдары больш за 2 гады пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну, калі знішчальнікі F-16 з'явяцца ў беларускай паветранай прасторы і ці цалкам у ЗСУ развязаныя рукі, высвятляў Руслан Ігнатовіч.
Хаўруснікі дазволілі Украіне наносіць удары заходняй зброі па тэрыторыі Расіі. Пастанову шэрагу краінаў НАТО прывітаў генеральны сакратар Паўночна-Атлантычнага альянсу Йенс Стольтенберг. З развіццём гэтай вайны развівалася і падтрыманне НАТО, і я вітаю, што хаўруснікі аслабляюць абмежаванні на выкарыстанне зброі. Нам трэба прыгадаць, што гэта такое. Гэта агрэсіўная вайна. Расія напала на Украіну, і Украіна мае права на самаабарону. Адной з першых, хто пайшоў на гэткія саступкі, была Вялікая Брытанія. Затым да Лондану далучыўся Парыж. Эмануэль Макрон тлумачыў сваю пазіцыю журналістам, трымаючы ў руках мапу баявых дзеянняў ва ўкраіне. Дык як жа нам растлумачыць украінцам, што нам давядзецца абараняць гэтыя гарады вакол Харкава, калі мы скажам ім, што вам не дазволена біць па пунктах, адкуль страляюць расійскія ракеты? Мы ім кажам, мы забяспечваем вас зброяй, але вы не можете абараняцца. Мы застаёмся роўна ў тых жа рамках. Мы лічым, што мусім дазволіць ім нейтралізаваць вайсковыя аб'екты, з якіх запускаюцца ракеты, але мы не можам дазволіць ім паражаць іншыя цэлі. Гэта відавочна цывільныя аб'екты ў Расіі. Калі Украіна зазнае напад з пэўных мясцінаў у Расіі, я думаю, што мы мусім дазволіць ім зрабіць гэта, калі мы сапраўды хочам дасягнуць нашай мэты. Мае Кіеў дазвол на выкарыстанне зброі па расійскай тэрыторыі і ад Польшчы, Швецыі, Фінляндыі, Даніі і Канады. Падчас нефармальнай сустрэчы міністраў замежных справаў краінаў-чальцоў НАТО ў Празе да гэтага спісу далучыліся ЗША і Нямецчына. Апошнія некалькі тыдняў Украіна звярталася да нас і прасіла дазволу на выкарыстанне зброі, якую мы ім даём, для абароны ад гэтай агрэсіі, у тым ліку супраць расійскіх сілаў, якія канцэнтруюцца на расійскім баку мяжы, а затым нападаюць на Украіну. І гэта было перададзена наўпрост прэзідэнту. І, як вы чулі, ён ухваліў выкарыстанне нашай зброі для гэтых цэляў. У далейшым мы працягнем рабіць тое, што робім, а менавіта пры неабходнасці адаптуемся. І гэта, як я ўжо сказаў, было адметнаю рысаю нашага ўзаемадзеяння. Так будзе і далей. Аднак амерыканцы ўсё ж вызначылі пэўныя абмежаванні. Пра гэта ў інтэрв'ю інфармацыйнаму агенцтву «Укрінформ» распавёў дырэктар у пытаннях Еўропы ў Радзе нацбяспекі ЗША Майкл Карпентер. Я хацеў бы растлумачыць, што гэта ўсё адбываецца ў кантэксце расійскага наступу ў Харкаўскай вобласці, пасля якога ўкраінскі бок звярнуўся да нас і папрасіў дазволу біць па цэлях у Расіі, адкуль вёўся агонь па ўкраінскіх пазіцыях, па ўкраінскіх гарадах і вёсках. Прэзідэнт Байден неадкладна пасля атрымання гэтага запыту загадваў сваёй групе ў пытаннях нацыянальнай бяспекі змяніць указанні, каб зрабіць магчымымі такія віды контраўдараў. І гэтыя указанні дзейнічаюць. Гэта наўпроставы адказ, які забяспечвае ў прыватнасці магчымасць агнявога процідзеяння праз мяжу. Але гэта не датычыцца атакамс або удараў на вялікія адлегласці. Харкаў. Мясцовы жыхар Вячеслаў Уласенка ў роспачы спрабуе знайсці сваю жонку Святлану. Мужчыну трымаюць ратаўнікі і вайскоўцы, каб той не прарваўся да сваёй разбуранай кватэры, бо там небяспечна пасля наўпроставага пападання ў дом расійскай ракеты. Паводле афіцыйнай пазіцыі Кіева, наступ на Харкаўшчыну стаў магчымым менавіта дзякуючы умове выкарыстання замежнай зброі выключна для абароны на украінскай тэрыторыі. После последней попытки русских наступать на Харьковском направлении, да, Украина их остановила. Но опять же, Украина говорила, вот смотрите, мы видим 50 тысяч войск собрано напротив Харькова. Давайте мы их уничтожим. Нет, нельзя. Почему? Потому что это будет эскалация. Они боятся эскалации, они боятся много чего. Цяпер, калі большасць абмежаванняў знятая, паўстае пытанне, як на ўдары заходняй зброі па тэрыторыі Расіі можа адказаць Кремль. Помните, да, Китай в свое время сделал 900 предупреждений, последних предупреждений Тайваня насчет эскалации и так далее. Вот мир потихонечку, западный мир, мир украинских друзей, союзников привыкает к тому, что красных линий Кремля, по сути, не существует, или они очень такие flexible, то есть они очень такие гибкие. Тут прыйшоў час задумацца і Лукашэнку. Міністр замежных справаў Літвы Габрыелюс Ландсбергіс заявіў, што ЗСУ маюць права наносіць удары па расійскіх вайсковых аб'ектах, размешчаных у Беларусі. То есть где-то осени Лукашенко все-таки уломает, и будет попытка, скорее всего. Осень, может быть, ближе к зиме, какие-то попытки, провокации и так далее могут быть, и тогда, ну, естественно, Украина будет отвечать по всем военным объектам,
по территории Беларуси. Неўзабаве Украіна атрымае ад Нідерландаў 24 знішчальнікі F-16. Міністрка замежных справаў гэтай краіны Ганке Брейнслёт заявіла, што абмежаванні для іх выкарыстання ніколі не абмяркоўваліся. То бок Нідерланды не выключаюць, што знішчальнікі могуць з'явіцца і ў паветранай прасторы нашай краіны. Если с территории Беларуси сейчас будет предпринята хотя бы какая-то акция, я думаю, я уверен просто, что первыми полетят, конечно же, беспилотники украинские. Беспилотники украинские сейчас достигают по всей территории Беларуси любой объект. И второе, конечно же, американское, европейское оружие точно так же будет применяться. Все военные объекты Беларуси будут уничтожены. Это однозначно. Адсутнасць якіх-кольвек умоваў на выкарыстанне F-16 пацвердзіла і Бельгія, якая таксама перадае Украіне самалёты. Гэтак жа ЗСУ дазваляецца збіваць заходняй зброі аб'екты акупантаў у паветранай прасторы краінаў-агрэсараў. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Прысяжныя ў судзе Нью-Йорку вынеслі абвінаваўчы вердык экс-прэзідэнту США Дональду Трампу. За фальсіфікацыю дакументаў палітыку пагражае зняволенне нават на 136 гадоў турмы. Агучаць вырак Трампу 11 ліпеня, але што б ні пастанавіў суддзя балатавацца на сёлетнія прэзідэнцкія выбары, палітык можа нават з-за кратаў. Віноўны паводле ўсіх 34 пунктаў. У чацвер суд прысяжных у Нью-Йорку вынес рашэнне ў справе супраць былога прэзідэнта США і кандыдата ў сёлетніх выбарах Дональда Трампа. Палітык стаўся першым і адзіным амерыканскім прэзідэнтам, якога прызналі віноўным за крымінальныя злачынствы. Палітык віны не прызнаў, назваўшы працэс сфабрыкаваным. Гэта той выпадак, калі яны могуць зрабіць гэта са мной і з кім заўгодна. І гэта дрэнныя людзі. Думаю, у шмат якіх выпадках гэта хворыя людзі. Вінавацілі Трампа ў фальсіфікацыі дзелавой дакументацыі і злачыннай змове. Паводле следства, адвакат палітыка перадаў порнаакторцы Стормі Дэніелс $130 000 за маўчанне пра сексуальную сувязь з Трампам яшчэ падчас прэзідэнцкай кампаніі 2016 года. Суд у справе пачаўся 15 красавіка. Мы не зрабілі нічога дрэннага, я нявінны чалавек. Усё ў парадку, я змагаюся за нашу краіну. Я змагаюся за нашу канстытуцыю. Цяпер уся наша краіна сфальсіфікаваная. Гэта было зроблена адміністрацыяй Байдена, каб пакрыўдзіць палітычнага суперніка або нашкодзіць яму. Дзейны прэзідэнт США Джо Байден не пакінуў без увагі гэтага працэсу і нагадаў прынцып роўнасці ўсіх перад законам. Дональду Трампу былі дадзеныя ўсе магчымасці абараніць сябе. Справу слухалі 12 грамадзянаў, амерыканцаў, такіх жа людзей, як вы. Цяпер яму дадуць магчымасць, як і мае быць, абскардзіць гэтае рашэнне. Як і ува ўсіх астатніх ёсць такая магчымасць. Вырак Дональду Трампу агучаць 11 ліпеня. Яму пагражае штраф або зняволенне. Максімальны тэрмін паводле кожнага з 34 пунктаў абвінавачвання – 4 гады. У суме Трамп можа правесці за кратамі да 136 гадоў. Думаю, суддзі будзе нялёгка збалансаваць справядлівае рашэнне з улікам сур'ёзнасці гэтага злачынства. Мяркую, мы пабачым тэрмін пазбаўлення волі, але ён будзе хіба вельмі абмежаваны. Пазбаўленне волі будзе хутчэй сімвалічным, чымся карным, але я буду здзіўлены, калі гэта будзе умоўны тэрмін. Пазбаўленне волі не перашкодзіць Трампу балатавацца на выбарах і нават у выпадку перамогі фармальна кіраваць краінаю з-за кратаў. Выбары прэзідэнта США пройдуць 5 лістапада. Аліна Скрабунова, Белсат. А ў студыі да мяне далучыўся прафесар універсітэту Марыі Вашынгтон, які месціцца ў штаце Вірджынія ў Злучаных Штатах Амерыкі, доктар палітычных навук і міжнародных адносінаў, а таксама аўтар шэрагу кніг на тэму ўзаемадзеяння амерыканскіх прэзідэнтаў і сродкаў масавай інфармацыі. Стівен Фарнсворт. Доктор Фарнсворт, добры вечар і дзякую, што знайшлі час паразмаўляць з намі. Рады быць тут. Прэзідэнцкія выбары ў США адбудуцца ў лістападзе, і мы ва ўсходняй Еўропе назіраем за хадой кампаніі з непакоем. Перш за ўсё таму, што вынік можа паўплываць на ўзровень падтрымання ўкраіны ў вайне з Расіяй. Але што больш за ўсё турбуе амерыканцаў, калі гаворка заходзіць пра гэтыя выбары?
Так, важна прызнаць, што амерыканцы ў асноўным сканцэнтраваныя на ўнутраных справах, калі галасуюць практычна на кожных выбарах. І сёлета, як і ў іншыя гады, у цэнтры ўвагі будзе ўнутраная эканоміка, нявызначанасць з працоўнымі месцамі, эканамічная нявызначанасць адноснай інфляцыі. Гэта будуць ключавыя пытанні. Шмат размоваў мы пачуем і вакол праблемаў іміграцыі паўднёвай мяжы ЗША і Мексікі. Рэспубліканцы сцвярджаюць, што яна занадта пранікальная. Будуць і іншыя пытанні, асабліва праблема ўзросту гэтых двух кандыдатаў. Адной з галоўных задачаў на гэтых выбарах для абодвух кандыдатаў будзе даказаць краіне, што яны дастаткова дзеяздольныя, каб быць пераабранымі на 4-гадовы тэрмін. Але ці мае значэнне ўзрост Байдена і Трампа для выбарнікаў? Думаю, што так. На маю думку, трэба прызнаць той факт, што людзі, якім ужо каля 80, а абодва яны столькі маюць, адчуваюць пэўныя асцярогі наконт таго, ці змогуць яны справіцца з усімі цяжкасцямі гэтай працы. Быць прэзідэнтам Злучаных Штатаў вельмі адказная задача, доўгія працоўныя дні, вялікая канцэнтрацыя. Усё гэта паўплывае на тое, як грамадзяне Злучаных Штатаў будуць ацэньваць кандыдатаў. Для амерыканскай палітыкі незвычайна мець двух кандыдатаў на пасаду прэзідэнта такога веку. І гэта ключавое пытанне, якому трэба будзе даць рады самим кандыдатам. А хто выглядае лепш? Апытанні паказваюць, што людзі крыху больш непакояцца наконт Байдена, якому 81, чым наконт Трампа, якому 77. Але гэта можа змяніцца. Калі паглядзець, як Трамп паводзіцца ў зале суда, на судовым працэсе, у якім ён цяпер удзельнічае, і на заявы, якія ён робіць за межамі суда, здаецца, што ў яго таксама можа ўзнікнуць неабходнасць даводзіць грамадскасці, што ён здаровы і гатовы да працы, нават напярэдадні гэтых выбараў. Вы згадалі апытанні. Што яны цяпер паказваюць? Хто перамагае на дадзены момант? Апытанні паказваюць, што кандыдаты ў гэтай гонцы ідуць прыкладна на роўных. Адметнасць сёлетніх выбараў у Злучаных Штатах у тым, што амаль усе выбарнікі ўжо вызначыліся. Гаворка ідзе пра 90-95% электарату. Яны прагаласуюць або за Байдена, або за Трампа, а тыя некалькі адсоткаў, што засталіся, якія не ёсць прыхільнікамі той ці іншай партыі, падобна, даволі раўнамерна падзяліліся. Такім чынам, з апытання ў апытанні відаць тэндэнцыя, што сёлетнія выбары праходзяць пры суадносінах 50-50. Прыгадаем яшчэ асобныя штаты, якія будуць ключавымі, і калегіі выбарнікаў, спосаб, якім мы выбіраем нашых прэзідэнтаў, крыху заблытаны ў параўнанні з большасцю іншых краінаў. Дык вось ключавыя штаты, якія маюць асноўнае значэнне і ў якіх заўсёды ёсць доля няпэўнасці, нават у іх падзел цяпер ідзе 50-50. На выбарах у Злучаных Штатах Амерыкі апытанні заўсёды паказваюць вельмі блізкія вынікі з розніцай усяго ў некалькі адсоткаў. У Еўропе таксама так бывае, але мы ўжо прывыклі бачыць відавочнага лідара з пачатку кампаній. Напрыклад, у Літве на мінулым тыдні прайшлі прэзідэнцкія выбары. Гітанас Наўседа набраў 75%, пры 25 за ягонага галоўнага суперніка. Чаму ў ЗША такія блізкія вынікі ў абодвух кандыдатаў? Я лічу, што абедзве кампаніі былі вельмі эфектыўнымі ў наладжванні сувязяў з выбарнікамі, якія схільныя іх падтрымаць. Такім чынам, у часавым адрэзку ад адных выбараў да іншых або цягам усяго выбарчага года зменаў практычна не адбываецца. Людзі, якія 4 гады таму галасавалі за Байдена, імаверна, ізноў за яго прагаласуюць. Людзі, якія 4 гады таму галасавалі за Трампа, хутчэй за ўсё, ізноў прагаласуюць за яго. І падтрыманне партыі ў Амерыцы сапраўды падзеленае амаль пароўну. Так склалася, што ёсць прыхільнікі Трампа з аднаго боку, прыхільнікі Байдена з другога, і іхная колькасць прыкладна роўная. І таму трэба глядзець, як прагаласуюць людзі, якія не выказваюць адданасці ніводнаму з бакоў. Гэта людзі, якіх будзе хваляваць, наколькі добра гэтыя кандыдаты даюць рады з пытаннем узросту, пра якое я казаў хвіліну таму. Але яны будуць глядзець таксама, куды гэты чалавек збіраецца весці краіну. І таму, калі вы засяроджаныя, скажам, на іміграцыі і баіцеся, што Амерыка стане яшчэ больш разнастайнай, чым цяпер, то вы схільныя падтрымаць Трампа. Калі вы лічыце, што ключавым пытаннем на самай справе ёсць паляпшэнне эканамічнай сітуацыі, якое адбылося падчас прэзідэнцтва Байдена, то, магчыма, вы спыніцеся на Байдене. Мне заўсёды непрыемна казаць, гэта еўрапейская аўдыторыя, аднак пытанні, якія хвалююць амерыканскіх выбарнікаў, насамрэч не датычацца Еўропы і не канцэнтруюцца на міжнародных праблемах. Вельмі нешматлікія выбарнікі зробяць выбар на падставе таго, што адбываецца ў цэнтральнай і ўсходняй Еўропе. Прабачце, што кажу гэта. Так, гэта вельмі сумна, але я хачу перавесці тэму з апытанняў і вынікаў на агульную карціну. Як вы ацэньваеце агульны палітычны клімат цяпер у Злучаных Штатах?
Я думаю, у Злучаных Штатах ён цяпер вельмі цяжкі, бо краіна моцна падзеленая. Ёсць значная колькасць людзей, якія будуць вельмі незадаволеныя, калі пераможа Трамп, і значная колькасць людзей, якія будуць вельмі незадаволеныя, калі пераможа Байден. І таму, які б кандыдат не перамог, а адзін з іх усё ж пераможа, яму будзе вельмі складана кіраваць краінай праз варожасць, якая пануе паміж гэтымі партыйнымі лініямі. Бываюць часы, калі амерыканская партыйнасць мацнейшая, адрозненне большае. Бываюць, калі краіна не настолькі падзеленая. Але тое, што мы назіраем цяпер, гэта вельмі высокі ўзровень расколу. Калі ўзгадаць, напрыклад, халодную вайну, то дэмакраты і рэспубліканцы пагаджаліся ў многіх пытаннях. Прысутнасць Савецкага Саюза прымушала іх дамаўляцца паміж сабой, а сёння гэтага не адбываецца. Рэальнасць сённяшняй палітыкі такая, што Амерыка лічыць сябе самым значным голасам дамінантнай сілай у свеце. У гэтых умовах можна дазволіць сабе раскошу большых рознагалоссяў, чым у тыя дні, калі нам даводзілася аб'ядноўвацца, каб змагацца ў другой сусветнай вайне або халоднай вайне. Галоўныя кандыдаты прэзідэнт Джо Байден і былы прэзідэнт Дональд Трамп, на чым палягаюць асноўныя адрозненні ў іхных палітычных платформах. Думаю, калі паглядзець на прэзідэнцтва Трампа за апошнія 4 гады, што ён быў на пасадзе, можна пабачыць мадэль таго, чаго варта чакаць наступныя 4 гады. Калі Трамп ізноў стане прэзідэнтам, мы пабачым вельмі вялікую ўвагу да іміграцыі, моцны акцэнт на зніжэнні падаткаў, больш ізаляцыянісцкую вонкавую палітыку. Узгадайце, Трамп быў вельмі занепакоены тым, што Амерыка ідзе на кампрамісы ва ўсім свеце. Нявыгадныя, на ягоную думку, Амерыцы. Яму было вельмі цяжка працаваць з вялікай сямёркай, цяжка працаваць з НАТО, цяжка працаваць з саюзнікамі, з якімі Злучаныя Штаты звычайна вельмі добра ладзіць, напрыклад, з Канадай. І таму я думаю, што тыя, хто хоча моцнага ўдзелу Амерыкі ў Еўропе, могуць пабачыць ускладненне міжнародных абставінаў, калі Трамп будзе абраны. З іншага боку, з Байденам мы пабачым фокус на ключавых эканамічных праблемах, якія сапраўды матывуюць людзей у адміністрацыі Байдена. Напрыклад, вялікую занепакоенасць цэнамі на адукацыю. Я выкладаю цяпер ва ўніверсітэце і ведаю, што многія студэнты заканчваюць амерыканскія універсітэты з даўгамі на дзясяткі тысяч долараў. Гэта велізарная сума грошай, калі вы спрабуеце пачаць свой жыццёвы шлях. І вядома, калі трэба думаць, як пагасіць гэты доўг і, магчыма, купіць аўтамабіль і калі-небудзь дом, многія адчуваюць расчараванне і трывогу наконт эканамічнай будучыні. І Байден выглядае вельмі сканцэнтраваны на гэтым пытанні як на ключавым. Безумоўна, адрозненні вялікія і ў тым, што Дональд Трамп не хоча моцна ўцягвацца ў сусветную палітыку, а Джо Байден хоча быць вельмі актыўным у зносінах са светам. Да таго, як стаць прэзідэнтам, ён быў віцэ-прэзідэнтам адміністрацыі пры Бараку Абаму, дзе шмат засяроджваўся на міжнародных праблемах. І потым цягам многіх гадоў і дзесяцігоддзяў нават у Сенаце Джо Байден шмат увагі надаваў праблемам вонкавай палітыкі. Няма сумневаў у тым, што Джо Байден быў бы нашмат больш жорсткім у дачыненні ўкраінскай сітуацыі, чым Дональд Трамп. У дачыненні да пытання Ізраілю і Газы, яшчэ адной ключавой міжнароднай праблемы, адрозненні не такія вялікія. Джо Байден аказвае ціск на Нетаньягу, каб той спыніў пэўныя рэчы, што адбываюцца ў Газе. Настойвае на зніжэнні агрэсіўнасці ізраільскай арміі. Безумоўна, Джо Байден, вядома, мае праізраільскую пазіцыю, але, магчыма, менш падтрымлівае Нетаньяху, чым гэта рабіў бы Дональд Трамп. І таму людзі, якія злуюцца на палітыку Джо Байдена ў дачыненні да Ізраілю і Газы, думаючы, што ён не звяртае дастаткова ўвагі на палестынскі бок задачы, мусяць усведамляць, што Дональд Трамп яшчэ больш падтрымаў бы Ізраіль і Нетаньягу ў параўнанні з адміністрацыяй Байдена. Такім чынам, калі разважаць пра ізраільска-палестынскую палітыку, то выбары ёсць паміж праізраільскай і моцна праізраільскай пазіцыямі. Давайте паговорым пра шансы Дональда Трампа паўторна стаць прэзідэнтам США. Як мы бачым, ён сутыкнуўся з юрыдычнымі праблемамі. На гэтым тыдні галоўнай тэмай у амерыканскіх СМІ стаў судовы працэс у справе аб фальсіфікацыі бізнес-дакументацыі. І мы бачылі, як у пятніцу Дональда Трампа прызналі віноўным. Што цяпер? Якія ў яго шансы працягнуць кампанію і выйграць яе? Усе апытанні паказваюць, што Дональд Трамп надзвычай папулярны ў рэспубліканскай партыі. Гэта партыя Дональда Трампа, і там няма вялікай зацікаўленасці ў ягонай замене. Таму, на маю думку, нічога асабліва не памяняецца. Магчыма, тыя выбарнікі, якія вагаюцца, пачнуць успрымаць Дональда Трампа больш негатыўна. Але большасць ягоных прыхільнікаў, большасць рэспубліканцаў ужо пастанавілі, што Трамп будзе іхным кандыдатам і што яны будуць галасаваць за гэтага чалавека. Таму прысуд можа паўплываць, але вельмі
нязначна. Але рэальнасць такая, што большасць прыхільнікаў Трампа аспрэчвае гэтае абвінавачванне. Для іх гэта дзеянні дэмакратычнага ўраду, скіраваныя на тое, каб змясціць Дональда Трампа і выставіць яго ў кепскім святле перад выбарнікамі. Гэтак жа, як многія рэспубліканцы лічаць, што выбары ў 2020 годзе былі скрадзеныя, нават нягледзячы на тое, што гэтаму няма доказаў. На тое, што ўсе суддзі, якія разглядалі справу, пацвердзілі, што перамог Джо Байден, усе губернатары пацвердзілі, што перамог Джо Байден, усе заканадаўчыя сходы штатаў пацвердзілі, што перамог Джо Байден. Усе сказалі, што Джо Байден перамог, за выключэннем Дональда Трампа і ягоных прыхільнікаў, але доказы іх не пераканалі. Я не думаю, што на іх неяк паўплывае і абвінаваўчы прысуд. Да выбараў застаецца яшчэ паўгода. Як часта мяняюцца настроі выбарнікаў за такі прамежак часу? Па праўдзе, шмат што можа змяніцца. Адная рэч, якая можа аказаць вельмі вялікі ўплыў на фармаванне наратыву ці яго змену пры набліжэнні выбараў, гэта дэбаты. На гэты момант прэзідэнт і экс-прэзідэнт дамовіліся пра двое дэбатаў у канцы чэрвеня і ў верасні. І гэтыя дэбаты дадуць кандыдатам магчымасць у непасрэднай, неструктураванай манеры паказаць сябе краіне. Што яны хочуць зрабіць, сказаць, што плануюць на наступныя 4 гады, калі будуць абраныя. І часам яны могуць дапусціць памылку, якая можа моцна паўплываць на вынік. Вось глядзіце, мы вядзём гэтую размову ў Польшчы. Адной з самых вядомых памылак было, калі Джеральд Форд падчас халоднай вайны сказаў, што Польшча не ёсць расійскім савецкім сатэлітам. Аднак усе разумелі, што ў Польшчы ўсё не надта добра. Фактычна яна была савецкім сатэлітам. І гэтая памылка сапраўды сфармавала дынаміку гонкі. Натуральна, паўстае пытанне, ці ведаў ён, што адбываецца, бо ў халоднай вайне важна ведаць, якія краіны на чыім баку. Але Джо Байден выйграў адныя з дэбатаў з Дональдам Трампам. У іх ужо былі дэбаты раней, і ён іх выйграваў. Я лічу, што Джо Байден вельмі эфектыўны прамоўца, калі гаворка заходзіць пра канкрэтныя пытанні палітыкі. Але яму бракуе энергіі, якую можна атрымаць на перадвыбарным мітынгу. Я думаю, Дональд Трамп чалавек здольны натуральным чынам прыцягнуць увагу натоўпу, каб людзі былі ў захапленні ад ягонай кандыдатуры. Джо Байден гэта хутчэй, так бы мовіць, працоўны конь, чым выставачны. Дональд Трамп добра выглядае на тэлебачанні, Джо Байден не заўсёды. Калі асэнсаваць факты, робіцца зразумела, што гэтыя 4 дзесяцігоддзі грамадскага жыцця, а для Джо Байдена ўжо больш за 4 дзесяцігоддзі, зрабілі яго вельмі інфармаваным у многіх пытаннях. Відавочна, што Дональду Трампу важней балатавацца ў прэзідэнты, чым быць прэзідэнтам. Ён ніколі не выяўляў вялікай цікавасці да вывучэння дэталяў палітыкі. Ён значна больш схільны быў канцэнтравацца на тым, што казалі ягоныя дарадцы. І таму Дональд Трамп разумеў агульную карціну, але не хацеў турбавацца пра дробязі. Джо Байден вельмі добра разбіраецца ў дробязях, але гэта не так добра выглядае пад прыцэлам тэлекамераў. Давайте уявім, што Байден выйграе лістападаўскія выбары, і, вядома, у першую чаргу нашу аўдыторыю цікавіць, як зменіцца міжнародная палітыка ЗША, асабліва ва ўсходняй Еўропе, датычна вайны ва ўкраіне і палітыкі санкцыяў супраць дыктатараў, такіх як Лукашенко ў Беларусі. Так, думаю, што калі Джо Байден будзе пераабраны, мы ўбачым такую ж жорсткую пазіцыю ў дачыненні Расіі і Беларусі, якую бачылі падчас прэзідэнцтва Байдена пасля поўнамаштабнага ўварвання. Магчыма, Злучаныя Штаты зрабілі найлепшы выбар з пункту гледжання сітуацыі ў Крыме 10 гадоў таму. І, магчыма, гэта было адной з прычынаў, чаму Украіна сутыкнулася з чарговым уварваннем з боку Расіі. Безумоўна, Байден добра ўсведамляе пагрозу, якую Расія стварае не толькі для Украіны, але і для краінаў рэгіёну, і будзе рабіць усё магчымае, каб пераканаць Кангрэс даваць шмат сродкаў для дапамогі рэгіёну. Імаверна, статус-кво застанецца нязменным. Калі ў Байдена будзе магчымасць гэта зрабіць, можна чакаць нарошчвання дапамогі ў рэгіёне або ўвядзення больш жорсткіх правілаў у дачыненні амерыканскіх вайсковых паставак. Ужо цяпер у ЗША значна нарошчваецца распрацоўванне ўзбраення і снарадаў артылерыі для ўкраінцаў, якія могуць быць размешчаны ў рэгіёне. Калі Джо Байден пераможа, можна чакаць працягу вельмі актыўнага амерыканскага ўдзелу разам з НАТО і Еўропай ва ўкраінскай сітуацыі. І тое ж самае пытанне, але пра Трампа. Да чаго прывядзе ягоная перамога? Ён сапраўды можа пакінуць Еўропу сам на сам з агрэсіўнай Расіяй? Ці гэта проста частка ягонага перадвыбарчага піару? І калі ён вернецца ў Белы дом, ён будзе дзейнічаць зусім інакш.
Адна з рэчаў, якую варта разумець пра Дональда Трампа, гэта тое, што ён сапраўды лічыць Амерыку асобнай выспай і што не бачыць патрэбы марнаваць час і энергію на развагі пра свет, калі можна выдаткаваць гэты час і энергію на ўладкаванне ўнутраных справаў Злучаных Штатаў. І таму я думаю, што ў выпадку абрання Трампа Злучаныя Штаты прыкладуць значна больш жорсткія намаганні, каб дамагчыся нейкага урэгулявання сітуацыі з Украінай. Магчыма, нешта накшталт спынення агню на цяперашніх ваенных франтах там. Відавочна, што гэта было б вельмі нявыгадна для Украіны ў доўгатэрміновай перспектыве, нявыгадна для суседніх краінаў, такіх як Малдова, Літва ды іншыя. Але падобна, што тут мы назіраем дынаміку, пры якой Дональд Трамп, калі б стаў прэзідэнтам, не быў бы зацікаўлены ў аказанні далейшага падтрымання ўкраіне. Думаю, што пакуль тут стаіць вялікі пытальнік. Я не кажу, што падтрыманне цалкам знікне, але можна было б чакаць значнага памяншэння удзелу Амерыкі ва ўкраінскай сітуацыі, калі б Дональд Трамп стаў прэзідэнтам. І наступнае пытанне – гэта толькі дапушчэнне. Я разумею, што прагназаваць пакуль рана, але калі б цяпер вам трэба было паставіць на перамогу аднаго з кандыдатаў, хто б гэта быў? Я лепей зрабіў бы стаўку на нешта іншае. Гэта выбары 50 на 50. Ні ў чым нельга быць упэўненым. І абставіны ў найбліжэйшыя некалькі месяцаў будуць мець вызначальную вагу. Мы не ведаем, што яшчэ можа адбыцца. Ці будзе спыненне агню ў Газе, у Ізраілі, ці будуць больш агрэсіўныя спробы Кітаю ў Азіі аказаць ціск на Тайвань. І ведаеце, такія рэчы вельмі няпэўныя. Якім будзе ўзровень беспрацоўя ў Злучаных Штатах? Што будзе адбывацца на фондавым рынку ў найбліжэйшыя некалькі месяцаў? Як пойдуць справы з вайной ва ўкраіне, калі ўкраіна страціць шмат пазіцыяў цягам некалькіх наступных месяцаў? Гэта можа сведчыць пра тое, што Байден ідзе не тым шляхам і што, магчыма, было б карыснае нейкае паступовае скарачэнне амерыканскай прысутнасці ва ўкраіне. Калі для ўкраіны будзе добры год, гэта дапаможа Байдену. Калі для ўкраіны будзе кепскі год, гэта можа дапамагчы Трампу. Такім чынам, тут вельмі шмат зменных, шмат нейкіх рухомых элементаў. Амерыканскія выбары на гэтым этапе падобныя да гульні ў пінбол, дзе адбываюцца размаітыя дзіўныя скокі і нечаканасці. І тут мы з вамі спрабуем прадказаць нешта, што паводле сваёй сутнасці непрадказальнае. Доктару Фарнсворце шчыры дзякуй за тое, што прысвяцілі нам час. Дзякуй. Дзякуй. На гэтым тыдні пачнуцца выбары ў Еўрапарламент. Нашыя суседзі, палякі, літоўцы і латышы, а таксама астатнія 24 краіны Еўразвязу будуць абіраць сваіх прадстаўнікоў у галоўны заканадаўчы орган Аб'яднанай Еўропы. Чаму гэта важна для нас? Таму што ў вялікай ступені ад гэтых выбараў будзе залежаць падтрыманне ўкраіны ў вайне з Расіяй, а таксама стасунак да рэжыму Лукашэнкі і беларусаў, якія прагнуць дэмакратычных пераменаў. Прагнозы на гэты момант такія, што правапапулісцкія і праварадыкальныя партыі, так званыя еўраскептыкі, атрымаюць адчувальна больш месцаў, чым раней. Магчыма, нават чвэрць ад усіх мандатаў. Адмыслоўцы еўрапейскага цэнтру палітыкі кажуць, што гэта прывядзе да запавольвання інтэграцыйных працэсаў унутры еўразвязу, меншага адзінства і амбіцыях у дзеяннях аб'яднання. Калі такі сцэнар здзейсніцца, то мы пабачым цяжкасці ў прыняцці новых санкцыяў супраць дыктатараў Пуціна і Лукашэнкі, а таксама ў наданні новых пакетаў дапамогі Кіеву. Дзіўна, праўда? Замест таго, каб абараніць сваю будучыню і спыніць рускі мір на сваіх межах у Беларусі і ўкраіне, усё болей еўрапейскіх выбарнікаў, не заўважаючы пагрозы, ідзе ў супрацьлеглым накірунку. Праз тыдзень мы абавязкова распавядзем вам пра вынікі галасавання, бо яшчэ да пачатку нашай праграмы будуць апублікаваныя экзіт-полы. А пакуль развітваюся, зычу вам добрага вечара, удалага новага тыдня. З вамі быў Ігор Кулей. Да сустрэчы ў эфірах на Белсаце.